Вітаю, вітаю. Зараз починаємо. Я ще повідомленьки свої розкидаю, і я ожидаю зараз одну фішку поспробувати новую, яка з'явилася у Blue Sky. Я не ведаю, як це працює. Так. Зараз. І, ну, давайте. Ось так. Так. Ну, это працює? Це запустилося? Що це? Як це виглядає? Я нешта. Я не ведаю. Якая лухта атрымліваецца. Блін. Карацей, вітаю усіх. Зараз спрабую, тестую фішачку одну новую Blue Sky. Яна, па ідэе... Яна толькі мой статус паказвае, ці што? Карацей, у Blue Sky з'явілася новая рэч, што, па ідэе, можна пайсці лайв. Я так падумаў спачатку, што гэта прям стрыміць на платформу будзе, альбо абвяшчэнне аб маіх стрымах зробіць, што сэканоміць мне трошкі часу у пачатку стрымоў, каб падрыхтоўвацца. Вось, калі гэта сэканоміць мне літаральна там на один дадатковы клік, то, ну, цудоўна ж, ачмураная рэч. Штука ў тым, то падаецца, ні халеры яна абвяшчэнне не робіць. Прыйдзецца абвяшчэнне рабіць рукамі ўсё роўна. Гэта не выйгрывае мне ні халеры часу. Прям 0. Праблемка. Так, дайце-ка момант, тады я пост закіну у гэты самы Blue Sky. Шкада. Гэта наадварот дадае мне дадатковыя клікі, замест таго, каб зменшаць іх колькасць. Ладно. Ну, раз такая справа. А божухна, я з памылкамі яшчэ напісаў. Як звычайна. Ведаеце, я неяк апошнім часам з-за таго, што спяшаюся стрым пачынаць, я не перачытваю свае паведамленні, а ў мяне памылкі ў словах, ну, карацей. Прям у назвах гулень памылкі. Божухна. Жестненькая. Пакуль скажу пра дэмку Стыкса. Пра гадзіну трындзёж. Я 2,5 гуляла, і яна яшчэ не скончылася. Я так і думаў. Я шчыра... Я не... Ну, гэтыя гадзінкі, тыпу, наколькі разлічаныя, гэта заўсёды кажуць чамусьці, калі промо-матэрыял, то кажуць для гульцоў, якія... Мне падаецца, большая частка людзей, якая гуляе, яна насамрэч гуляе рэальна там, тыпу, максімальна хутчэй заспідраніць па сутнасці. Вось, і ўсё, і вы ніколі яны не прям не глупаюцца ў гульне, як, ну, я не ведаю, як я гуляю, вось. Тая ж самая мне праблема з сайтам How Long to Beat, вось. У мяне заўсёды даўжэй, чым How Long to Beat. Тыпу, калі How Long to Beat кажа, што гульня праходзіцца за 40 гадзін, я праходжу яе за 50, ну, тыпу, вось так. Калі некаторыя гульні увогуле перакос такі, што піша, што ты можаш прайсці з 10 гадзін, так, асноўную гісторыю, ты праходзіш за 20, робячы толькі частку дадатковых, там маленькую частку дадатковых квестаў, а ў выніку у тебе атрымліваецца там 20-30, і ты ўпэўнены, што за 10 гадзін можна толькі заспідраніць яе, ну, тыпу, спяшацца прям гульню прайсці. Так, добранька. Пачынаем гульню. Да што ж такое, пачало нас закладваць. Зараз. Дайте-ка момент.
Так, вернуўся. Будзем зараз пачынаць. Там, падаецца, ўжо трошкі засталося. Ну пра дэмку гаворка, так? Але там даволі просты трэніровачны кавалачак, амаль ніякай гісторыі. Ну, мне паглядзець тыпу розніцу, і я не думаю, што... Я думаю прадзаказаць, але ў той жа момант... Ну, з тыкса, але ў той жа момант я думаю, яшчэ ці варта, але насамрэч дэмку тыркаць. Вось. Вось, трэба паглядзець, калі як там даты будуць. Не, дэмка я патыркаю, я вам пакажу. Просто хотя бы з вами паабмяркоўваць. Хотя бы для гэтага. Ну, мы гэта будзем рабіць у панядзелак. Мы ў панядзелак будзем дэмку тыркаць. Кіруецца прыемна, я таксама думаю, мог взять. Ну, я буду браць у любым выпадку. Просто пытанне, буду ли я браць прадзаказ хутчэй. Вось, таму што, ў прынцыпе, я так магу спакойна і пачакаць да выхада і яшчэ крыху пазней, каб на зніжках узяць. Але не ведаю, мне настолькі спадабаўся, я быў вельмі здаволены, калі я ўзяў стыксаў першых двух на зніжках. Вось, і я думаю, што гэта прям вартая гульня, якую лёгка прапусціць, і мець трэцюю частку ўжо прям кайфова. Для тых, хто не ведае, у Original Sin 2 мы шукаем нейкага любога чалавека, які можа нас навучыць карыстацца сваёй крыніцай унутры. Крыніца гэта, па сутнасці, наша ўнутраная як бы моц. Я не ведаю зараз, як гэта патлумачыць. Крыніца гэта, па сутнасці, як бы душа і адначасова сродак, праз які можна карыстацца магіяй. І вось мы вучымся якраз такі ёй карыстацца. Праблема ў тым, што майстра крыніцы мы так і пакуль не знайшлі. Так, а вось і перчык. Піпер. Оп. Ось, шар крыніцы. Пера. У нас перагруз. Давайте-ка з перагрузом разберемся. Так. Мы скончили літаральна на перчику у папярэдні раз. Давайте парадачак навядзем. Шчыт. Я там разом за працу пропустила. А што з перчиком? Перчик, карацей, мы яго давялі. Ну, да смерти давялі. Вось, карацей, перчик паспяхова быў даведзены да таты і забіты каля таты. Толькі мы зрабілі крыху па-іншаму. Я пагадзіўся, карацей... Я ўзгадаў. Мы не трыгернули бойку ў гэты раз. Мы просто падышлі да таты і сказалі, што ён такі, трэба забіць яго, інакш кабзда. І я такі, давай. І ён просто помер. Ну, тыпу, і канец. Вось, гэта даволі такі, ну, у папярэдні раз, калі мы ў папярэдні раз прыходзілі, я падумаў, што бойка будзе трыгерыцца кожны раз. Бойка просто хутчэй за ўсё трыгерыцца з таго, што я сказаў, што не, перчыка мы забіваць не будзем, і потым вылазіць пачвары бездані. Вось, але варыянт з перчыкам просто ўзялі ды забілі, ну і ладно. Я думаю, можа і нармальна. Так, у нас перавага гэтая. Можна што-небудзь гэткае паперадаваць, каб яно столькі не важыла. Таму што у нас галоўна, у нас фэйн перагружаны, і ён перагружаны з-за ежы, каб вы разумелі. Давайте будзем паядаць просто ежу. Вось невядомая ежа, якая невядома які эфект дасць. Так, вось яе давайте паз'ядаем. Ага, нормально. Гэта просто літаральна, каб зразумець, што ежа дае. Так, ну, а то у нас эффект невядомы, вось гэтая хрень ёсць. Так, сыры розныя, морква. Так, это ўсё ёсць, ведам. Я просто реально падз'ядаю то, што эфект невядомы. Так. Ёсць. Просто каб не думаць на потым, я так сабе зніжу яшчэ і вагу. Так, вось тут ёсць эфект. Просто каб яно потым ідэнтыфікавалася спакойна, я спакойна ведаў, што адбываецца. Я там сабе эфектаў розных набраў. Так, лимончиком прысну. Так, это... О, блин, мы сами себе зараз забьем. Давайте почекаем. Вось.
Я зараз ефекти атрымаў, які ну, там один ход пачакаць. Навошта яму ежа? Яму не навошта, але мне ведаць, што за эфекты дае ежа, гэта карысна. А, я яшчэ у божухна. У праклятай крыві стаяў. Я амаль сябе забіў за таго, што ў праклятай крыві стаяў. Так, гэта мы ўсё ведаем. Так, атрута. Давайте пачнем. Зараз хоп, каб сабе здароўе поўнасцю мець, каб сабе не забыць, не забіць выпадкова. Апельсинчыкі, не халера, мне іх там шмат. Так просто вось гэтага пакрыху паеў, і я нармальную такую колькасць насамрэч аслабіў сабе пашкоджанняў. Ну, не пашкоджанняў інвентара. Так, ёсць рыба, якая з атрутай. Цудоўна. Гэта нам карысна будзе. Гэта мы ведаем. Бульбачка. Ежа, на жаль, праблема з ежай у тым, што яна шкодзіць нашаму фейну. І можа быць варта ўсю неатручаную ежу закінуць астатнім. Не вед... О, гэта што было? Так, усё. Не, нормально пляецца. Жывы, жывы. Вітаю. Вітаю, Метэйгорый. Вітаю ўсіх, з кім не павітаўся у пачатку. Я зараз пакрыху просто прыводжу сабе парадак свой інвентар. Я просто насцежару ўсё, што невядома, таму што даўно пара, чаму бы не. І такім чынам я даведаюся ўсе эфекты ўсіх штук, які ў мяне з сабой в інвентары. Плюс яшчэ вызвалю трохі інвентара. Насамрэч, я для таго, каб інвентар больш вызваліць, я яго паядаю па сутнасці. Імунітэты розныя. Так. Ёсць, ёсць. Гэта яшчэ з'едзем. Усё паядаем. Мы сталі небачнымі? У-у-у. Небачны на 5 хадоў. Неблага, неблага, неблага. Падабаецца. Вось наша сартыровачка. І, ў прынцыпе, хоць трошкі месца ёсць. Яшчэ неблага было бы нейкія... А, не, тут яшчэ ёсць. Чакайце-ка. Вось гэтыя ракушкі розныя. Так. А яны ўсе маюць аднолькавы эфект, так? Рэзіст да вады. Ну і вось і ўсё. Я і даведаўся. Гэта ўсё. Блин, ну і прадацца было бы неблага ўжо. Раз такая справа. На шагатарі адпраўляецца 500. Добранька. Ёсць. Давайте план далей. Мы зрабілі з гэтым. Піпер у нас, перчик у нас гатовы. На кіп-драйвін яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Мы давайте расплануем, што мы будем рабіць. У нас варыянты. Мы можам пайсці туды на кладбішча і ў горад. Вось гэтую частку зачысціць, так? Мы можам пайсці ў горад падпрадацца, але ведаеце, што яно выглядае так, што быццам бы няма чаго... Увогуле так-то няма чаго і выкарыстоўваць-то. Так, давайте-ка тут зацэнім. А, гэта ключы ўсё. Па-па-пам. Ну так, дзіўна, што які зараз пераможца-то, а? Вітай, дарэчы, не павітаўся, калі я бачыў першае паведамленне. Так. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Шчыт, дарэчы, у чырвонага прынца з'явіўся новы шчыт, які не мае верагоднасці... Ён не мае верагоднасці блока. 20% блока. Ён жа поўнасцю блакуе, так? З тваім шансам блока. Гэта ж круто. Я ж не магу такое просто так выкінуць. Нават не гледзячы на тое, што брані менш. Так, добренька. Ну, падаецца, з гэтым усё ў нас. Так, я вось не ўпэўнены, што нам рабіць-то. Квеста ў нас да халеры яшчэ. О, окей.
кавалкі дрэва, якія кранутыя безданню. Просто мапа здаравенная, каб вы разумелі, вось яна мапа, так, на якой мы высадзіліся. Мы высадзіліся вось тут на беразе і абышлі вось гэтую толькі тэрыторыю. Гэта тэрыторыя горада, у якой мы 10-1,5 стрымы тусілі, можа больш. І вось гэта астатняе, тое, што мы агледзелі. Мы толькі крыху закранулі тэрыторыю далей. Так. Тут ёсць розныя квесты. Можна, конечно, реально вось сюды пайсці і тут біцца. А квест з кароўкамі мы ўжо рабілі, ці не, ён яшчэ будзе? Я не ведаю, не рабілі. Оп. Па сутнасці, варыянты 2. Пайсці на заходнюю частку Рівервуда і ўсходнюю частку Рівервуда. Давайте ўсходнюю паробім, потому што чаму бы не, правильно? Там яшчэ, там атрымліваецца на ўсходзе ёсць кладбішча, могілкі, і на гэтых могілках ёсць магі-крыніцы, не магі-крыніцы, як жа яны, інквізітары мясцовыя. Вось, можна да іх прыйсці ў выніку. Тут нічога няма. Літаральна ў кустах проста тусіць можна. А, там можна было наскрозь прайсці. Ну ладно. Потусілі. Вось па гэтай сцежцы мы выйдзем да могілак і дзесьці тут. Вось сюды, вось яны могілкі. Вось сюды тупаем. Я думаю, по могілкам сёння потусім. Неблагі варыянт. Не, про коровок я, правда, не ведаю, про што вы кажаце. Так. Нормальные такие вось гэтыя... Так, а пачакайце-ка, у нас ёсць куды ўставіць розныя руны, не? Альбо у нас такога ўвогуле няма. Ёсць. Можа быць, руны паўставляць? Там просто нейкія вось гэты... Мы ўжо, па-моему, абмяркоўвалі. Калі ўставіць што-небудзь у ячэйку, то просто, ну, руну якую. Яе ж потым можна дастаць, не? Альбо яна назаўсёды там. Можна дастаць. Гэта дорага, альбо складана, альбо просто бярэш ды дастаеш і ўстаўляеш. Паць? Добра, дамовіліся. Так. Пам-пам-пам. Дзе вось ён? Так гэта працуе? Не? Манажыць руны. Так, хоп. І мы ўставім руну крыніцы. Аура і ухілення тады. А што яна дае? А, яна здольнасць, я зразумеў. Вось яна, аура ухілення. Для вас і бліжэйшых ауруснікаў ухіленне павелічана на 90% і хуткасць перасоўвання павелічана на 1 метр. На 1 ход. Зразумеў. Не. Давайте, а калі ў іншую ячейку? Ось сюды. Руна. Масавае ачышчэнне здароўя. А, ўсё, зразумеў, як гэта працуе. І потым у зброю можна, так? Што за Cleanse Rune? Так, Cleanse Wounds. Гэта ачысціць раны. 133 здароўя. Лечыць вас і хаўруснікаў навокал вас. Стварае ваду пад кожным з вас, здымае некраполымя, палаючы, атручаны, карцей, ну, усе вось гэтыя статусы. Зразумеў. І у зброю будзе іншая, так? Вось так. Так. Пам-пам-пам. На 4 хады накладвае на зброю усіх так, на ўсе здольнасці зброі і скіламі 29-31 атрутай. Я нават не ведаю. І па сутнасці ёсць толькі 3 месца, куды можна ўставіць: у браню, у амулеты і у гэта самае, у зброю.
Зразумеў. А што не-не? Гэта пра што гаворка? Так. Ага. У Фейна ёсць узброю. І, дарэчы, у Фейна, можа быць, і варта было. Толькі памятай, што атрута можа хіліць. Ну, гэта адзінае, што мяне... Праблема ў мяне з чым ёсць. Але давайте-ка яшчэ... Так, яшчэ раз переключыцца. Які яшчэ... 9% пашкоджанняў, як... Ага, у прынцыпе, рунамі прям варта карыстацца. Калі яны так лёгка манаджацца, то я павінен быў гэтым заняцца ўжо даўно. Я памятаю, што яшчэ гуляў у той момант, калі руны як сістэма былі даданы просто наверх, яны балансіраваліся, літаральна кожны апдейт, руны змяняліся, выкідваліся, і, карацей, я ў выніку так са сістэмай гры не разбіраўся, таму што яна была, ну, амаль бескарысная, яна толькі тэставалася ў альфа-тэсце. Так, Ифан. Давай-ка ты амулетик. Шанс крыта, рух, максимальный запас магічнай броні, ухіленне і трапнасць. Трапнасць у яго і так неблагая, але наколькі я разумею, чым вышэй наша трапнасць, тым больш, карацей, калі наша трапнасць вышэй за 100%, кожны дадатковы адсотак на верх гэтай трапнасці. Карацей, у ворага ёсць ухіленне. Напрыклад, у ворага ёсць ухіленне ў 10. Так? І калі ваша трапнасць раўна 100%, то бок вы 100% часу трапляеце, у цэлю якой ёсць 10% ухілення, вы будзеце трапляць 90% шанец. То бок 10% шанец, што вы міма трапіце. Але калі у вас будзе трапнасць 110%, вы будзеце 100% трапляць. І за кожны адсотак, які ў рэзультаце будзе вышэй за 100%, на цэлі, калі вы ўжо страляеце, або спрабуеце ударыць, і вы атрымліваеце верагоднасць крыта дадатковую. Гэта тое, наколькі я памятаю, як гэта працуе. Вось, я магу памыляцца. І то бок тэарэтычна, калі ты дадаеш яшчэ сабе трапнасці наверх, разганяеш, то ў прынцыпе гэта толькі лепей. Іх яшчэ можна мержыць паміж сабой. Ну, я думаю, што можна, таму што яны, вось яны, медіум, руна. Просто трэба з гэтымі штукамі я баюся эксперыментаваць, таму што я губляю прадметы. А калі я не раблю нешта не тое, без гайдаў, ну, як бы такое, правильно? Так, а можна просто ўзяць сабе верагоднасць крыта? Яшчэ 3%. Блин, аура ухілення. Гэта, канешне, прям круто, мне падабаецца. На Ифана, дарэчы, па апошнім часам нешта не атакуюць. Вось давайте ауру ухілення дадзім нашай гэтай Лойс. Давайте вось гэта мы дакладна зробім, так? Гэта ёсць. Дзе, а яе з'явілася, не? А, не, гэта не тое. Вось так зробім. Так, вось так будзе. У яе з'явілася новая здольнасць. Для сябе і бліжэйшых. Цудоўна. А у Ифана мы гэтую штуку достанем. А, блин, яно настолькі блытае. Так, вось гэта сюды уставіць. Ёсць. Ифан, ты, амулет. Достать. Усё. Ифану. Я бы уставіў, таму што давайте верагоднасць крыта яшчэ наверх просто. Але з іншага боку трапнасць у гэтым сэнсе лепей, мне падаецца. Давайте. Таму што калі Ифан наносіць больш за ўсё пашкоджанняў, калі ён не трапляе ў цэль, то гэта прям трагедыя. Зато непрыемныя такія гукі выдае. Там чэл, які быў на караблі, гэта калі ты пра чалавека. Вось, ён тут зараз тусіць. Дарэчы, у нас зламалася трошки гульня за оверлея. Давайте-ка я Overwolf прыб'ю. Не ведаю, навошта мне ўвогуле Overwolf, я яго настолькі рэдка карыстаю. Мне прям... Ніша такая прям. Так. Давайте-ка і тут, у зброю. Тут была нешта штука, вось, 9% пашкоджанняў як полымя, альбо вода. Давайте як полымя. Няхай. Нормально.
Я думаю, што вось дадатковае пашкоджанне полымем гэта файна. Боже, ну зноўку утопія ностальгічна расіянская гульня. Там ёсць у нас чалавек адзіны, які прасоўвае такое. На Экліпсім адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Я шчыра яшчэ за гэтым, я ўсё яшчэ, не гледзячы на то, што стрым адзін прайшоў, канфлікт быў на стрыме. Я, ну, дарэчы, мы тады пагулялі, я не агучыў сваё меркаванне, я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены для сябе. Для мяне гэта ўсё яшчэ нейкая дзіўная штука. Па-па-пам. 11% пашкоджання як фізічнае пашкоджанне. Вось гэта цікава. Як фізічнае пашкоджанне. Просто да магічнай штукі дадаюць яшчэ мікс. Гэта, ў прынцыпе, няблага, каб усе персанажы білі адначасова ўсім. Гэта, ў прынцыпе, неблагая ідэя, можа быць. Альбо уставіць сабе руну просто на атруту. Так, ну там ауру, блин, крыніцу мне шкада. У меня крыніцы не так каб шмат. І не той, каб я магу устойліва яе атрымліваць назад. Давайте лепей уставлю просто руну, якая будзе заўсёды біць. Блин, ну яна можа атрута лячыць, калі я супраць андеда асабіста зараз пайду. А давайте нашаму Пейну плюнуть у вино не дали, знять кашулю не дали. Я скажу, что мне так само, ну, про гэта самае, про як яго, про Rogue Trader, так? Як гульня, як бы нарм, мне не спадабаўся тэкст. Ну, тыпу, шчыра, я гуляў на ангельскай, і гэта вельмі сумны ангельскі тэкст. Гэта, ну, ён не цікавы. Я разумею, што ён можа быць у сусвеце, калі пра саму гульню казаць, я зараз без самага безэмацыйнае нейкае меркаванне, вось, то гэта выглядае як проста гэты самы, як ён, графаманія, ну, на ангельскай. Гэта не так тэксты на ангельскай не пішуцца цікава. Ну, тыпу, я разумею, што не хапае якасці аўтара. Ну, тыпу, проста, каб чалавек больш якасна пісаў. Вось, таму што гэта не цікава чытаць. Ну, гэта проста не цікава чытаць і не дапамагае яшчэ тое, што табе не даюць новай інфармацыі. То бок ты цэлыя рэплікі можаш пракручваць, таму што чалавек проста па сутнасці кажа трэці раз, то бок у цябе рэпліка, там, цэлы абзац тэкста, у цябе новай інфармацыі 0 тут. Потым зноў наступны абзац тэкста, і там 0 новай інфармацыі. Там толькі расшаркиванне паміж персонажамі. Вось, і ўсё, не раскрываючы, просто ведаеце, персонаж можа расшарквацца, раскрываючы сябе. То бок, ну, гэта ўплывае на тое, як вы яго ўспрымаеце, і вы разумееце. Вось, калі вы жадаеце, перад вами стаіць персонажка, які расказвае усім вам, як чалавеку, расказвае аб тым, які ён жорсткі і круты, гэта не працуе. Патрэбна, каб персонаж гэта рабіў. Калі вы жадаеце раскрыць персонажа праз тэкст, ён павінен, гэта важна, як ён расказвае, размаўляе з іншымі персонажамі. То бок, і з вамі. То бок, ён не павінен расказваць, я такі вось круты, вось, а ты ніхто. А я вось круты, а вось ты ніхто. Не вось так ён павінен размаўляць. Ён павінен размаўляць так, каб вы, як гулец, трэба біць у гульца. Типу, ну, каб вы, як гулец, успрымалі яго, як, напрыклад, што ён круты. То бок, ну, альбо нешта робіць крутое, альбо ён па тыпу такі злосны ўвесь сябе, альбо жорсткі, люты які-небудзь. Вось, гэта патрэбна, каб персонаж сам рабіў. Гэтага яны не робяць, і гэта было складана. Ну, тыпу, на ангельскай прям складана, таму што проста тэкст не цікавы. Ну, не ведаю, я толькі на ангельскай бачу. Я разумею, што гэта не мова распрацоўшчыкаў, таму як бы магу паставіцца з паразуменнем, але тое, што я пабачыў, я не ведаю прям. Вось, гэта асноўная прэтэнзія да гульні агулам. Можа быць, далей лепей, я не ведаю, я ж не забраўся па сутнасці пралог толькі патыркаў, але пралог звычайна паказвае, што далей будзе, і пралог напіхваецца самае лепшае, што будзе. Ось. Ну, цікава было размаўляць з псайкерамі. Вось з псайкерамі цікава было размаўляць, але гэта адзіныя людзі, з якімі цікава размаўляць. Ну, то бок, з звычайнымі чэламі, ну, неяк такое сабе. Вось.
Ну ёсць была яшчэ сястра бойкі крутая. Ну вось, дарэчы, як персанаж нармальна добра зроблена, просто цябе кідаюць першыя там гадзіну, мы сядзелі размаўлялі з персанажамі, які нічога новага не давалі абсалютна і нічога не рабілі. Даволі дзіўна было назіраць за гэтым. Астатнім добра. Што да гэтага сама, з-за таго, што гэта расійская гульня, я пакуль пакідаю ўсё яшчэ з падсумневам, але я думаю, з касмічнай рэйнджеры, давайце пакуль касмічныя рэйнджеры другія, гэта будзе апошняя пакуль гульня. Далей расійскія гульні будзем абмяркоўваць, таму што я не ўпэўнены. Касмічны рэйнджер у мяне менш трохі ў канфлікце, чым Rogue Trader, таму што касмічны рэйнджер я гуляў. І ад гэтага адмовіцца я не магу. Ну, тыпу, прям, ну, яна была. І гэта частка, тыпу, гэта тая частка, якая са мной ўжо даўно. Вось, з імі мне трошкі папрасцей. Для мяне пытанне толькі, на якой мове ў яе гуляць. Таму што я гуляў на расійскай, калі малым быў, і гэта, думаю, нікога не здзівіць. А вось гуляць яе на ангельскай для мяне будзе дзіўна, таму што яна будзе зусім іншая гульня. Мне цікава. Ну, тыпу, я бы, можа, пахадзіў на гэта, але ў той жа момант я не чытаю гуляць на расійскай. Не вялікае жаданне. І, карацей, у мяне яна трошкі з такім дзіўным, хутчэй настальгічным канфліктам ужо. Ну, карацей, я не ведаю, это даволі дзіўна. Я сябе правяраю, ведаеце, тыпу, ну, пакуль гэтым. Але, думаю, на касмічных рэйнджерах мы крыху прыпынімся з расійскімі гульнямі, хаця бы на паузу я просто паставлю, і нават калі яна там будзе выбірацца ў топ. Ну, я буду просто, можа, пытаць, давайце, можа, хоць штосьці альтэрнатыўнае, так, таму што неяк яно мяне клапоціць усё роўна. Так, але ўвогуле мне атмасфера не пайшла нават у адрыве да яе паходжання. Ну, не ведаю, то бок нават для Вархаммера 40 000 яна, ну, я кажу, мне толькі вось праблема графаманіі мая была. І добра, што дзіўна, нармалізаваць гэткае не след. Можа быць і добра. Ну, тыпу, ведаеш, просто я не гэта самае, ну, тыпу, я не ўпэўнены наконт сваіх эмоцый з гэтым, і таму я хацеў даведацца, што я наконт гэтага адчуваю. Таму што канфлікта, калі я пачынаў гуляць, то мне было канфліктна. Калі мы далей забраліся ў Rogue Trader, я больш паглыбіўся ў гульню і пераключыўся на падзею ў гульне. Вось, і неяк яно не настолькі заўважна прайшло, але канфлікт як бы вярнуўся пасля таго, як скончыў гуляць. Ён як бы, тыпу, мы скончылі, і я такі, нешта такое пасля смак застаўся. Даводзілася чытаць кніжную ваху. Там акапафас трэба быў для напыху драматычнасці і безнадзейнасці. Не, я чытаў таксама кніг 5 прачытаў. Не памятаю. Я памятаю, што серыю інквізітара прачытаў яшчэ некалькі якіх-небудзь. І, карацей, там зусім іншы пафас. Ну, тыпу, я зусім іншай дыялогі, абсалютна іншай дыялогі. Там, наадварот, дыялогаў мала. Вось. Дыялогаў шмат з нейкімі там важным, карацей, гэта зусім па-іншаму інфармацыя падаецца. Працаваў на канфлікт. Ну, то бок працаваў на канфлікт, гэта ты пра кнігі, пра Rogue Trader я просто шмат распавёў, я зараз, ну, прагаварыўся. Я хацеў гэта прагаварыць яшчэ ў канцы да Rogue Trader, але толькі зараз, ну, раз мы зашапілі і абмяркоўваем. Хацелася гэта падкрэсліць. Вось, так што, калі ласка, удакладняў вось гэта паведамленне пра канфлікт. Гэта пра кнігі, так, і пафас. Так? Вось, напрыклад, пра Мінска ў Baldur's Gate 3 адразу зразумела, што люты персанаж. Так. Табе паказваюць персанажа. Табе паказваюць, што ён люты. Нават калі ты не знаёмы з Мінскам, ты бачыш мімікаў, якіх ты раней бачыў, і тут Мінск, гэта не спойлер, там што гэта ў трэйлерах было. Мінск просто бярэ і раздрывае пашчу міміку, з якога ён вылазіць нахрен. І ты такі, не халер, ты чел? Ну, тыпу, нават калі ты не ведаеш Мінска, а ён персонаж, які быў у папярэдніх Baldur's Gate'ах, то ты разумееш, што гэта люты чел. Ну, тыпу, прям, это зусім іншы падыход. І правільны падыход пакажы. Не трэба, каб ён расказваў, таму што расказваць словамі, на словах любы персонаж можа быць крутым. А калі да справы даходзіць, ён можа нічога сабе не прадстаўляць. На цывілізацыю 5 адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. А ці ёсць у спісе яшчэ расійскія гульні? По-мойму, няма. По-мойму, я кожную гульню правяраю, і зараз, по-мойму, толькі касмічныя рэйнджеры. Ну, калі гульня новая дадаецца ў спіс, я гляджу, што за яна. Ось, мне, ну, просто за цікаўнасцю, што за яна, і заадно яшчэ і гляджу, ці расійская яна. Ну, наколькі мне дазваляе куратар у стыме, таму што я шчыра прям даследаванне... У мяне ёсць, дарэчы, было такое пару разоў,
гульня не адзначана як расійская у стыме, а я такі, трэба, мне такое адчуванне, што яна расійская, пойду праверу. І яна такая, так, і там, калі глыбока калупацца, то можна знайсці прызнакі таго, што яна расійская. Доказа няма, але званочкі ёсць. Ну, типу, дадатковая вылучаная расійская дзесьці на дыскордзе, вось такое. Ну, не, гэта было, гэта, блин, про сігналы нешта там было, типу, вы сачыце за космосам, такая гульня была. Это про яе зараз перакрываюць трошки ўспаміны. Там якраз таки вядома, што яна расійская. Ну, хутчэй за ўсё расійская. Так, мне просто цікава, якая праблема з расійскімі гульнямі, там што прапаганда, якая ёсць, і што ты можа іх прайсці некалькі раз, нават не ведаць, адкуль распрацоўшчыкі, пакуль не загугліш. Не, гэта, ну, глядзі, моя праблема ў гэтым выключна зараз, праблема не ў гульні, разумееш? Ёсць гульні, у якіх ёсць прям прапаганда, вось, і з іх мы гуляць не будзем, так? А моя праблема з расійскімі гульнямі, што я пашыраю гульні, за якія распрацоўшчыкі атрымліваюць грошы, а потым яны ідуць у падаткі. Ну, тыпу, калі я магу гэтага пазбегнуць, на халеры я павінен гэта рабіць. Rogue Trader быў у падпісцы. Вось, і як бы, ладно, халера з ім, я умоўна бясплатная для мяне, да. Вось, просто тое, што я яе стрымлю, то гэта яшчэ і пашырае, як бы, ну, пашырае гэтую гульню. Вось такая праблема. Вось з гэтым праблема ёсць. Яна пытанне сумлення. Сам я гэтага рабіць не буду, калі вы жадаеце гэта глядзець, мы можам мяркоўваць, таму што гульня ёсць гульня, як бы, ну, на мой погляд, гэта калі, ну, тыпу, потым, ну, я не ведаю, як гэта патлумачыць, карацей, сама гульня, у гэта можа быць не павінна, распрацоўшчык нават адэкватным чалавекам можа быць. Ну, я ў гэта веру, шчыра веру. Просто што моя праблема выключана з пашырэннем прасторы, якой і так шмат у нашым жыцці. Вось так. І так шмат. Ну, тыпу, гэтага і так шмат. Навошта рабіць яшчэ больш? Спачатку ты незнаёмы з Мінскам, але потым трапляеш ва ўніверсітэт на бюджэт і разумееш, люты персанаж. Ну, той момант, калі ты нарадзіўся ў Мінску, і ты такі, так. У мяне так было, і я не паглядзела, набыла. Гуляю нейкай дастаеўшчынай падзьмула. Пайшла глядзець, расійская, ну, лаханулась. Гэта самае, яно ёсць такое. Тыпу, гэта бачна. Ну, тыпу, гэта бачна, што расійская. Калі ўжо дастаткова медіа розных краін успрымаеш, расійскую гульню, ты такі, блин, ты адчуваеш гэта. Ты такі, не гледзячы на тое, што напісана на ангельскай, ты такі, гэта чэл, нават можна сказаць, ёсць розніца, тыпу, калі гэта чэх, там паляк зрабіў, альбо расеец. Ну, вось ты такі, а вось гэта расійская. І ты такі, дакладна, нешта прям вось, як тэкст напісаны, пра што тэкст, ну, вось такое, яно ёсць, вы не заўважаеце гэтага, але гэта ёсць. Гэта зусім такі мелкія моманты, пра якія складана штосьці сказаць, я не магу нават іх патлумачыць. І культурнае гаўно, і грошы ў бюджэт, і нармалізацыя прысутнасці іх побач, і ўвогуле трошкі прынцыповасці не пашкодзіць. Ну, вось прыкладна такое. Ну, як бы, я магу там, мы можам абмяркоўваць нейкія пэўныя дэталі, але агулам, тыпу, ты, як бы, я трохі разумею людзей, які кажуць, тыпу, яно ж, ну, тыпу, мастацтва павінна быць адрэзана ад таго, хто яго стварае, я з гэтым не пагаджуся. Ну, тыпу, той, хто стварае, важны, ну, тыпу, чалавек за тым самым, гэта чалавек не важны, кім ён быў, калі гэта было, тыпу, 50-60 гадоў назад, ну, тыпу, за творам, то бок ён напісаў нейкі твор, культурны кантэкст можа быць важным, калі ён асабіста там палітычны, там, што быў за чалавек, адкуль яго такія погляды, да не, нават, калі задумацца, нават калі 50-60, вы можете гэта проста ў гістарычным кантэксце, як бы, вы павінны ведаць, пра што чалавек. Вось, таму што вы можете зразумець, чаму ён так напісаў. Вы можете зразумець, адкуль гэтыя думкі. Чаму ён спрабуе распавесці вам тое, што спрабуе распавесці. Некаторыя рэчы вельмі на сваё месца становяцца тады. Нават калі вы спрабуеце гэта ігнараваць, то, на жаль, не выкідваць, две рэчы адна ад адной не аддзяляюцца. Within the stone garden's walls, peace be thy immortal fortune, relieved of toil, free of indignity, until thou art called to serve.
Пра культуру не зразумела пра што. Гэта штука становіцца зразумела, калі ты дастаткова доўга не карыстаешся проста расейскай. Вось і ўсё. Калі ты не карыстаешся расейскай і карыстаешся, ну вось. Для мяне гэта было ўжо заўважна, тыпу, 15 гадоў назад. То бок, калі я, па сутнасці... 10-15 гадоў назад, для тых, хто не ведае. Я, па сутнасці, поўнасцю перайшоў гуляць у гульні на ангельскай. Фільмы я яшчэ на расейскай глядзеў. Ну, то бок, як бы ёсць. А чаму гэта нельга кранаць? Цікавыя у вас могілкі тут, а? Вось. І, карацей, я поўнасцю перайшоў на тое, каб гуляць на ангельскай, і гуляў на расейскай толькі для таго, каб прайсці для сяброў. Ну, тыпу, па сутнасці, тыпу, паказаць сябру там гульню, там, распавесці штосьці. Вось такое. І гэта было 15 гадоў назад, прыкладна. І было як бы нарм. Ну, то я просто так рабіў, таму што мне не падабалася. Мне часта агучка не падабалася, мне не падабалася, як перакладалі. Вось. Гэта была асноўная, як бы, матывацыя. Опа, могілкі адкрылі. Занадта цяжка. І потым, калі дастаткова гэтага ёсць, ты пачынаеш разумець нават розніцу. Тыпу, ну, ты бачыш розніцу, калі гэта такі... вось гэта было... Ну, тыпу, гэта пэўнай культурай зроблена, ведаеце? Гэта калі вам, вось, тыпу, паказаць зараз індыйскае кіно, і вы такія, гэта у Індыі зроблена. Вось тое ж самае з расейскай. Вы ведаеце, калі гэта расейская. Гэта ёсць частка культуры. Ну, тыпу, калі чалавек нават робіць... Калі чалавек робіць... Ведаеце, ёсць добры прыклад, так? Тое, што Silent Hill японскі, вы можаце здагадацца даволі лёгка. Ну, тыпу, гэта гульня пра амерыканцаў у амерыканскім стылі, у амерыканскім, ну, па тыпу, поўнасцю ўсё амерыканскае, так? Але вы ведаеце, што гэта не амерыканцы зрабілі. Нават калі вы не ведаеце, хто гэта зрабіў, вы такія, гэта рабілі дакладна не амерыканцы. Чаму вы гэта ведаеце? Можете патлумачыць, чаму Silent Hill не амерыканскі? Хто мне можа патлумачыць, чаму Silent Hill не амерыканскі? Я вось зараз гэтую думку зараз спрабую распавесці. Тое ж самае з расейскай працуе. Вы ведаеце, калі яна... Якая штука. Вы ведаеце, калі штука не... Ну, з іншага культурнага кантэксту. Тут адбываецца. Так, давайте, можа, статуі патыркаем, паразбіраемся, што тут. Так, я на секунду спецыяльна зарэгістраваўся, каб напісаць. Выкарыстоўваеце новую функцыю для стрымераў з Badgem Live у свежай версіі афіцыйнага кліента Blue Sky. Ужо ёсць. Я ўжо лайв. Скажу шчыра, не вельмі зручна пакуль. Ну, тыпу, яна тыпу лайв, мне паказвае бэджык, а сэнс от гэтага не тое, каб... Мне проста дадатковы крок, ну, дзеянняў, дадаецца на кожны стрым. Гэта не аўтаматычная ні халеры штука, мне патрэбна ўручную пайсці лайв, але абвяшчэнне аб стрыме мне ўсё роўна патрэбна рабіць. Ну, такое, разумееш? Вось, я не ўпэўнены, што я буду прям актыўна гэтым карыстацца. Калі б яно мне прыбрала неабходнасць абвяшчэння стрымоў выкладваць, альбо трансляцыю, можа быць, уключала, альбо, тыпу, ну, там нейкае паведамленне, можа быць, дэфолтнае было бы там з назвай, тэмай стрыма, то я бы, можа быць, і перайшоў. Тыпу, глядзіце, я ўжо пайшоў лайв, вось такое. А так, я, па сутнасці, яна не вырубіць ніякага абвяшчэння. Я проста тыркаю, і ў мяне з'яўляецца рамачка вакол партрэта. Усё, што яна робіць. Не заўважаецца, пакуль не адрэфлексуецца, а потым так агідна, калі заўважаеш, Я скажу так, гэта літаральна, ну, гэта тое, што ты не заўважаеш, калі ты ў гэтым знаходзішся. Вось, і вось так яно і працуе. Ты не... Добра, не будзе прям размовы са статуяй. Вось, такая рэч, гэта тая рэч, якую вы не заўважаеце. Вось, калі ты жывеш у Індыі, нарадзіўся ў Індыі, і ты ўсё час пражыў у Індыі, індыйскія фільмы для цябе выглядаюць абсалютна нармальнымі. А што такога? А якая розніца паміж амерыканскім фільмам і індыйскім фільмам? Вось такое вы пытанне будзеце задаваць. Я абмяркоўваю гэта з чэлам, ну, з людзьмі з Індыі. Тыпу, заўважаюць ли яны? Яны такі, ну, я, тыпу, разумею, але нічога такога, ну, тыпу, яны вельмі падобныя фільмы. Вы такога не скажаце ніколі. Ну, тыпу, я ўпэўнены, вы ніколі такога, вы ведаеце, калі гэта вы глядзіце індыйскае кіно. Вось такая штука, гэта так людзі працуюць. Гэта не тое, каб павінна нейкая пэўная культура, гэта проста так людзі працуюць.
leave their dead for the birds to consume. У. Barbaric. Я не ведаў пра гэты рытуал. Дворфы пакідаюць сваіх мёртвых, каб птушкі іх з'елі. Это частка рытуала іх. The eagle glowers at you with one baleful eye, keeping the other eye На мяне глядзіць гэты арол. flesh dangling from its beak. Калі я адабраў ежу ў яго па сутнасці, я руку адабраў. Блін, я можа дрэнную штуку зрабіў? Я проста спадзяваўся ўспаміны прачытаць. І вакабуляр, нават калі яно не на іншую мову перакладзена, і фармуліроўкі, выразы, і напрамак думкі, нават жарты, мемы, ўсё дужа характэрна. І ўсё змяшчае іх непаскудны багаж, потым моцна кідаецца ў вочы. Яно, тыпу, нават, ну, я зараз спрабую неяк абстрагіравацца і так, тыпу, як рэфері быць у гэтай думцы, так? Таму што, ну, у мяне ёсць бок, у мяне ёсць сваё меркаванне, якое я як бы гатовы адстойваць, проста не гатовы гэта адстойваць на стрыме, у мяне ёсць для гэтага свая матывацыя пэўная. Вось, таму я тут хутчэй буду як рэфері, так? І буду кланіць у бок таго, што як гэта працуе ўвогуле, тлумачыць, як гэта працуе. Окей? Вось, то бок, ну, я меркаванне такога прям выказваць не буду. Вось, але глобальна так, гэта з любой культуры так працуе. Вы ведаеце, калі пэўная культура, і калі вы разумееце, вы не заўважаеце проста, наколькі культуры ўплываюць адна на адну. Вось такая справа. У мяне кніжка была? Прычым тут... я, можа, пра рытуалы пахавання не чытаў. Функцыя ў бэце. Думаю, стрымеры будуць фідбэка, адпаведныя будуць змены. Дзякуй за водгук. Ну, вось, мой водгук такі. Мне гэта дадае толькі дадатковыя дзеянні перад пачаткам стрымоў, і калі я бы спрабаваў бы увогуле мінімальна рабіць. Тыпу, можна, калі ласка, я проста кнопку націсну, і ўсё запусціцца адразу. Вось, гэта мой ідэальны варыянт. Так, пра рытуалы не чытаў, па-мойму. Гэта нават не бот? Гэта не, гэта самае весці з палёў. Ну, чалавек з гэтага самага з Блюская. Вось. Можна сказаць, беларускі мадэратар Блюская. Вось прыкладна так, вось гэта да нас завітаў. Хто не ведае, хто гэта такі, вось вітаю, карацей, вітаначка. Так. Дворфы зараастрыйцы. Ну, у прынцыпе, няблага. Пакінь мяне і майстра тут. Ладно, добра. А можна з тобой паразмаўляць? Давайте, блин, просто мне вельмі хочацца яго з'есці яго руку, каб даведацца інфармацыю. Не, давайте вернем руку на месца. Не будем. Гэта рытуал дворфу пахавання. Мы... Калі нам чагосьці паесці хочацца, мы дзесьці ў іншым месцы знойдзем. Нагадваю, што ёсць магчымасць у эльфаў, ёсць магчымасць... Штосьці заўважыла? Ага, добра, цікава. У дворфаў ёсць... Ой, дворфаў. У эльфаў ёсць магчымасць чытаць успаміны па целу мёртваму. Толькі для гэтага ім патрэбна гэтае цело паядаць. Вось такая вось цудоўная штука. Не, тише, отставить лыжки. Лыжки, чат, лыжки на место, покладите, все нормально, все свои. Так. Кто-то такие. Фигура у маски. Так. Что, это... Ну, это ты, кто занимаются пахаваннями, только... Некі дзіўны. Можа быць імунітэты. Ён быццам бы эфект як у андэда, шчыра. Ну, літаральна гэта андэд. Глядзіце, дарэчы, цікавая штука, так? Мы глядзім такі, нічога такога на ім. Не напісана, што ён андэд, альбо што-небудзь такое. Так? Ну, ён мокры зараз перманентна, таму што на лакацыі гэтай імунітэты падазроныя, і ты такі наводзіш атрута. Сопротивление атруце 200%. Ты такі, чаму? І там прям напісана, ад таго, што ён андэд.
А, вось талент Undead, реально. Не, ладно, все нормально, там прям талент есть такі, все прям бачно. Чаму мёртвые хаваюць мёртвых? The bitter air warms as you near the stone monument. You are relieved of the past's nightmares and the future's burden. Добра, каля статуі пабылі. У наших чатиках не часто рекламуецца штось сапраўднае, часцей боты і лухта, а тут прыемная разнастайнасць. Так, больш бы такой разнастайнасці. Прыемна вельмі, дзякуй вялікі. Пашлі якую магілку раскапаем, паснедаем. Ну, блін, чым мы тут займаемся? Farmhand, not a dwarf, but of them. A smallish man of no small heart. Так, тут есть две статуи подозроныя. Мы штосьці заўважылі з імі, давайте покрутим их. The plinth of the statue bears a series of deep circular scratches upon its stone. The statue can be rotated. Гэта самае, пастамент статуі мае шмат круглых гэтых самых царапін, так, на камяні. Статую можна паварочваць, павярнуць. The sculpture looks impossibly heavy, yet turns with little effort. Статуя выглядае вельмі цяжкай, але лёгка паварочваецца. The statue rotates with little resistance. You cringe at the sound of stone grating against stone. The Оп. sculpture looks impossibly heavy, yet А чаму? Яны абедзве, можа быць, яны адна на адну павінна быць? looms over you. Its plinth bears the same rotation О. scratches as its counterpart. Гэтая статуя разламаная, і вось яна якраз такі, давайте паспробуем адрамантаваць. О, мне патрэбны запчасткі гэтай статуі для таго, каб яна запрацавала. Я зразумеў. У мяне ж не спрацуе нейкі там малаток альбо штосьці такое, інструменты нейкія, цвікі. Мне хутчэй за ўсё патрэбны запчасткі статуі самой. Блін, чат, як так атрымалася? Пачакайце-ка. Толькі не кажыце мне, што ўвесь гэты час... не, ўсё нормально, гэта ў розных інвентарах ляжыць. Ладно, мне падалося, што мы... Я такі думаю, а чаму Фейн быў перагружаны, а там 3 бочкі ляжыць у яго інвентары. Здаравенныя такія з полумем. Потым вызначылася, што не, гэта розныя інвентары, ўсё ў парадку. Якая тут штука. Так, туды мы пакуль не ідзем. Тут тупик. Дарэчы, ну раз тупик, то пойдзем. Давайте, паглядзім. Вітаю, Юджин. Вітаю, Мегапазерський. I've spotted something. Here rests Timus Anchoret. Ever may he look out upon the woods he loved so dearly. Хтось з-під землі кричить. A mind of this magnitude shouldn't be cursed to live like this. Can you dig me up? Можете, Крилос, меня вызвали? Так, слухай, а ты кто такие? Кто там под землей? Well, I used to be. Ну, я был... Почекай-ка. Ким я был? I can say with confidence who I am now. Я докладно могу сказать, кто я зараз, як мінімум. The likes of which you've never known. Мыслитель. Never will. Так, які подобаються, так, the likes of... Подобних якому увогуле не існує і ніколи не буде. Так, давайте... Блін, почекайте-ка. You're leaving. А, доходимо. Don't go. I've got so much undeath still to live and so much wisdom to spread. Давайте камінь хоча б прочитаємо Or його. not for Crispin, a simpleton's idea of a clever man and a poor man's idea of a rich one. Let me out, please. Ну, на камені. Help! I'm down. A mind of this Wait. Ну, такий собі воду кине його, коротей. A mind of this. Wait. A mind of this. Wait. Так, зараз всі персонажі повзаємодійничали. Oh, Да що таке? can't you cut a guy a break and unbury me? A mind of this Wait. You're leaving. А можна отчепиться від мене, коли ласка? Я ждаю проверить, что тут есть. Ні галеры тут нема. По сутности, єдине, що в этом тупике есть, это весь чел закопаний. Can't you cut a guy a break and unbury? Чи варто його викопувати? Wait. Не, давайте викопаем, потому что чому бы не. Робіть лухту, правильно? Let me out of here.
Так, давайте-ка яшчэ одну штуку. Перад тым, як мы гэта зробім, і ў дыалог пойдзем, давайте я хуценька паснедаю, невялічкі перапынак, літаральна 5 хвіліначак, і мы раскапаем, хто там ёсць, і паспытаем яго, што ён там робіць. Can anyone hear me? Hello? Someone, anyone, dig me out of here. Can anyone hear me? Hello? Someone, anyone, dig me out of here. Someone, anyone, dig me out of here. Hello? Let me out, please. Can anyone hear me? Hello? Let me out of here.
Someone, anyone, dig me out of here. Hello? Let me out of here. Let me out, please. Hello? Let me out of here. Someone, anyone, dig me out of here. Can anyone hear me? Hello? Let me out of here. Let me out, please. Так, вернувся. Сказав 5 хвилин, не було мене 8. Ну так, на конт лора, лор кожної раси, він прямо відрізняється. І світопогляд у їх доволі різний. Оу, магістри тут. А як мені туди прийти, коли я пожадаю? А вожух на. Так, униз там трапить своя історія. Ведаете что? Давайте, короче, выкапываем чела. Чел, час выходит на поверхню. The skeleton tries to brush the dirt from his clattering bones. А что с тобой не так-то? The moistest bits are still stuck in his cracks and А можна, блін, поглядіть? Мені цікаво від його статус поглядіть. І, до речі, можна ли з ним погандлювати, ні? Я навіть не у розмові з ним. Thanks. You're probably looking for a reward. Дякую, ти, махчима, шукаєш узнагороду, але у мене не тільки шмат є. The wisdom of the ages. Окромя, ведаєш, мудрості стагоддів. pokes a finger against his ossified head. Ён тиркає пальцем у свою I'm голову. a bit of a philosopher, you see. Бачиш, я тут трохи. Я сам, як ти ведаєш, я сам трохи філософ, ти ведаєш. Так, not much else to be. Вельми складно не бути їм з такою кількістю часу на подумати. Так. Ну-ка давай, нехай він поділиться своєю мудростю. Oh, but I don't just go around giving knowledge away like a comedian.
Я ж не просто такі нейкі звычайны, так што я не просто хаджу навокал і ўсім раздаю свае парады. The skeleton pauses and sighs, then straightens his spine with a clatter. Спачатку ён робіць паўзу і ўздыхае, а потым выпрастоўвае сваю спіну з гэтым самым. Клатер, гэта, ну, па тыпу грукатам касцей, карацей. A soul bond will settle it. A battle of wits. Then the cosmos itself will decide who can better face the truth of our Яшчэ own трэба ежу existence. прыгатаваць. Ну так, самы час. A weak soul may not survive the bond. Так. Ён прапануе нам паўдзельнічаць у гэтай самай, у філасофскай, карацей, як рэбатл, толькі філосаф батл нам прапануе ён, вось што. But I'm sure you'll be just fine. Што толькі сувязь душы ён, карацей, прапануе, гэта, тыпу, больш моцная душа пераможа. Вось, прыкладна такое. Нешта такое. Я яшчэ не ведаю, можна спытаць, што гэта такое. Oh, it's easy. We link up Мы souls and share our inner робім сувязь паміж душамі і дзелімся нашымі унутранымі гэтым самымі, тым, чым, ну, верамі сваімі, тым, ва што верым. Думаю аб гэтым як маленькая дуэль. Пераможца застаецца здаволеным сваімі унутранымі праўдамі. loser. Той, хто прайграе жа. Так. Нахілі сваю галаву. Ён што, хоча сказаць, што гэтая бойка можа быць фатальнай для нас? Battle is dangerous, is it not? Бойкі I find it небяспечныя, true так? Anyway, even when you're battling your own mortality. The angst Мне падаецца, гэта праўда ў любым выпадку, нават калі ты спрабуеш змагацца са сваёй асабістай смяротнасцю. Энгст. Блин, ну, карацей, пайшлі словечкі. Вот якія я не ведаю, блин. Энгст. Англійская. Трывога. Не, гэта не тое. Паглядзіце ў слоўніку. Ну, по тыпу... Ну, тыпу трывога. Не, неправильно тут синонімы прапануюцца мне. Страх, карацей. Страх, як гэта, блин, не прыходзіць у галаву слова эмоцыі падыходзячы. Яна можа быць, карацей, забіць таго, у каго слабая воля. Угу. Давайте паспрабуем. Поехали. Oh, how fun. Just О, touch this як area весела. on my rib cage here, right over where my Дакраніся вось да гэтай косткі ў мяне, адразу над маім сэрцам. Ну, там, дзе яно было, як мінімум. Ты дакранаешся, але нічога не адчуваецца інш. Нічога дзіўнага ў гэтым няма. Да таго моманту, пакуль ты не спрабуеш ацягнуць свой палец. І адчуванне такое, быццам бы ён прыляпіўся да косткі. All right, mister. Deep thought. Добра, містер глыбокія думкі. I say it's to Спачатку, accumulate наша мэта ў жыцці. pretty great answer, eh? Я скажу, што гэта каб набраць ведаў. Даволі неблагі адказ, так? Ты можаш зрабіць лепей, чым гэта? Першы варыянт. Сапраўдная мэта жыцця, каб кахаць іншых так глыбока, як ты можаш, так моцна, як ты можаш. Другі варыянт, скажа, што мэта ў жыцці, каб атрымаць большае ад кожнага моманту. Трэці варыянт андеда, паціснуць плячыма, няўжо яго... Так, ну, па тыпу наш, па тыпу наш пусты чэрап мае мазгі, як глыбока гэтая думка ўвогуле можа быць. Па-па-пам-пам. Справа ў тым, што у гэтым яго адказ вельмі неблагі, а тыя, які нам прапанаваны, не могуць прапанаваць нам чагосьці, што можа яго перабіць. Справа ў тым, што ён можа на ўсё сказаць, што гэта і ёсць збіранне думак. Ну, тыпу, збіранне ведаў. Каханне, гэта самае, задавальненне ад жыцця, вось гэта ўсё гэта збіранне ведаў. Ён можа
Ён можа з гэта зрабіць. І чацвёрты варыянт, паспрабаваць палец адраваць. Ну, давайте другія. Атрымаць як мага больш з кожнага моманту. You question your response the moment it leaves your lips. Ты пачынаеш задавацца у цябе, ты сумняваешся ў сваім жа адказе ў той жа момант, калі ты яго кажаш. Усё твоё цела дрыжыць ад думкі. А ў чым жа сэнс жыцця сапраўдны? You poor, precious, pathetic thing. That's what happens when you gaze into an unseen. Бедны, ты... Гэта тое, што здараецца, калі ты глядзіш у непадрыхтаваную душу. Let's see if you can do better this time. Паглядзім, ці атрымаецца цябе ў гэты раз лепей. Скажы мне, Сэмі разумныя штанішкі, так? Ці ёсць ли такая рэч, як свабода волі? I say Я скажу, што не. the gods guide our Богі кіруюць кожным нашым рухам. dare you to outsmart me now. Я прапаную табе паспрабаваць перахітрыць мяне зараз. Блін, у нас просто няма варыянтаў. Anxiety is an emotion, angst is a feeling of anxiety. Ну, по типу, angst — гэта вельмі глыбокая anxiety. І у мяне з галавы вылетело, што такое anxiety. Вось. Ну, типу, я не пераклад канкрэтна слова. Таму і мне складанасць была з перакладам, таму што чамусьці у мяне не ўзнікаюць... Я, можа быць, недастаткова кніг пра такое чытаў. Ну, типу, альбо медіа, якое глядзеў. Якое бы казала бы пра пачуцці і розныя тыпы пачуцця. А ў гульнях яно сустракаецца, ў гульнях я часцей за ўсё гэта сустракаю. Мне вось беларускія словы проста не прыходзяць у галаву наконт эмоцый. Anxiety — неспакой. Ну, вось так. Але быццам бы яно не самае трапнае слово. Я думаю, што можна, калі пашукаць, можна лепей слова падабраць, сінонімы. Я ўпэўнены, яны існуюць. Гэта пытанне не таго, што яны існуюць альбо не існуюць. Гэта пытанне таго, што хутка такое слова не знайсці. Ну, у галаве сваёй дакладна не знайду, таму што не прыходзіць у галаву. Вось, а інтэрнэт мне не дапамагае, таму што ён не ўмее нармальна ў літаратурную мову. Голос аўтара нагадвае маладога аўтара перадачы «Відзьма-невідзьма» пра кіно і медыасферы на БТ на пачатку 90-х. Я памятаю перадачу, я не памятаю голос аўтара. Абсалютна не памятаю яго. Так, варыянты адказа. Усе дрэнныя. Ці існуе ли свабода волі? Першы варыянт. Мы заўсёды вольныя рабіць, што мы пажадаем. Другі варыянт. Кіўнуць галавою. Мы насамрэч пагаджаемся. Мы ўсяго лишь пешка ў дзеяннях, ну, вялікіх істот, так? Так, каты там носяцца. Варыянты містика ад нашай прадгісторыі, скажем так. Адказаць, што мы абмежаваны толькі нашым уяўленнем. Няма ніякіх знешніх рамак таго, што мы можам рабіць, куды мы можам пайсці, і альбо што мы можам паспрабаваць дасягнуць. Справа ў тым, што гэта даволі фундаментальна. Ну, увогуле, пытанне свабоды волі даволі фундаментальнае. Яго адказ будзе розным, кожны раз будзе розным адказ, у залежнасці таго, з якой кропкі гледжання вы, пункта гледжання, з якога вы спрабуеце патлумачыць. Ну, тыпу, ён проста будзе... У вас, калі вы прымаеце нейкую пэўную, скажем так, пэўны светапогляд, у вас будзе свой адказ на тое, ці ёсць ли у вас свабода волі. І пры гэтым, калі вы разумееце некалькі кропак гледжання, гэтых пунктаў гледжання, то у вас будзе некалькі адказаў на гэта, і яны ўсе будуць супярэчыць адзін аднаму. Вось такая вось хренацень. І таму гэтая размова зараз абсалютна бессэнсоўная. Ну, у сэнсе, што мы не можам даказаць, што мы думаем. Так. Чацвёрты варыянт. Чацвёрты варыянт — гэта варыянт андэда, таму што мы андэд, па сутнасці. Сказаць, што нам больш цікава, як мы ўдваіх можам размаўляць, калі ў нас няма гэтых самых, ну...
voice boxes. Ну, карацей, без ротаў. Але ж мы-то перадаем думкі ў галаву прям і імітуем размову. А ён-то што? Як мы так размаўляем? Oh, gods, I can hardly bear to. О, All right, I need яго прыбівае наша тупасць. Я зразумеў яго слабасць, карацей, у гэтай філасофскай размове. Мы можам задаваць тупыя пытанні, як undead, і ў выніку ён проста можа ляснуцца. О божухна, я амаль магу гэта вытрымаць. Добра. Мне трэба трошкі супакоіцца. The skeleton hangs his head low. Ён нізка апускае сваю галаву, потым зноў падымае яе высока. one last query. Is there a difference between right and wrong? The truth is that there is not. Апошняе пытанне. Ці ёсць розніца паміж правільным і няправільным? I got you there. Праўда, што ў тым, што няма, толькі дзеянне і наступствы. О, і вось зараз табе будзе складана, вось што ён кажа. Першае. Сказаць, што вы лёгка можаце адрозніць правільнае ад няправільнага. Яны сапраўды розныя канцэпты. Другое. Сказаць, што некаторыя дзеянні з'яўляюцца маральнымі альбо амаральнымі. Так. А некаторыя з іх складана дакладна вызначыць, так? Навуковец, у нас таксама ёсць бэкграунд навукоўца, сказаць, што кожная культура праз сваю гісторыю усталявала свой правільны свой код этыкі. І ў межах гэтай этыкі і кода правільна і няправільна даволі дакладна вылучаны. Ёсць. І варыянт undead. Сказаць, што адзіная рэч, якая падаецца неправільнай тут, тое, што мы абодва можам рухацца, аднак у нас няма ні цягліц, ні вантроп. Давайте вось гэта. Працягваем варыянты undead лупіць. Feel the bond break between your finger and the Вы skeleton. адчуваеце, як сувязь разрываецца паміж вашым пальцам і шкілетам. Вы хутка адрываеце сваю руку адрываеце сваю руку ад The яго. truth of your final answer momentarily calms you, but it is not enough to ease the inner pain ripping through your mind, soul and body. The pressure builds and Праўда, вашага апошняга адказу імгненна супакоюе вас, але гэтага недастаткова, каб супакоіць унутраны боль, які прорываецца скрозь ваш розум, душу і цела. Ціск усё расце і расце. Pity. Так шкада. Оп, і мы померлі. Экзістэнцыяльны крызіс. Так, пачакайце-ка. Як так? А чаму мы? Мы ж па сутнасці развалілі сувязь гэту, не? Давайте паспрабуем поўнасцю ўсе варыянты undead. Давайте. Пагаджаемся, і зараз усе варыянты undead будуць. together in a show of Паціснуць. self-respect. Ці ў нашых гэта наконт гэта што у нас пытанне было першае? Мэта жыцця. Сказаць, што ці ёсць у нашых чэрапах мазгі? A shattering shiver passes through the skeleton's body from toe to head. Так, ну, дрыжыць ён. But let's just move on to the next. Это літаральна яго збівае. Sammy Smarty Pants. I see. Давайте яшчэ раз. Гэта. The Это мы ўжо ведаем. Last І зноў. Feel the bond break between your Зноў fingers. разрываецца сувязь. Pull your hand quickly. Я не магу гэта вытрымаць. Гэта экзістэнцыяльная агонія. Што ты нарабіў? have you Плюп. Разваліўся. Ой, кніжачка. Пум-пурум, пум-пурум. Так, чел разваліўся. Ад экзістэнцыяльнага крызіса. О, піракінез, карацей. Гэта гэта самае, карацей, заклён крыніцы, масавы выбух целаў. Выбухнуць усімі трупамі навокал вас, наносячы фізічнае пашкоджанне па плошчы. 2 слоты памяці. Не халера ён займае. Патрабуе 2 ўзроўня у піракінезе і некрамантыі. Кулдаун 2 хады. У прынцыпе, вельмі моцная штука, калі шмат мелкіх ворагаў. Што за дыска Елізіум? Ну, літаральна яно пачалося. Нічога, мы яго перамаглі тупасцю.
Гэта наша асноўная зброя, на гэта мы рыхтаваліся ўвесь гэты час, правильно? А вы казалі, там, для мага важна інтэлект мацаваць. Не, вось, тупасць. Тупасць. Складана змагацца з тупасцю. Так. Гэта можна выйсці сюды, куды гэта вядзе. А, гэта вось на тую лакацыю вядзе. Давайте туды, пакуль не пойдзем. Давайте пойдзем далей даследаваць могілкі, глыбей у іх пойдзем. Так. Яшчэ ачыўка даюць. У мяне ачыўкі адключаны, ну, яны адключаны, каб я не бачыў іх падчас гульні. Ну, вось такое. Каб яны не перашкаджалі, таму што яны часта гукамі ўзнікаюць, а калі я захоп яшчэ ўсяго экрана раблю, то яно ўвогуле перашкаджае прям. Скелетик. Давайте проверим. О, чекайте-ка. Вось, голова статуи. Треба собрать голову статуи. А чего не хапае статуи? Статуи не хапае головы и рук, правильно? Я могу суместить зараз. The headless statue. Так, где она? Можно посортовать по опошнему, не? Не то. А где голова статуи? А не бачу. Як она хоть выглядает-то? Блин, я литерально її подобрав, і я быццам бы як няма увогуле. Вось, она есть. А куда ты идешь? The headless statue looms over. А, вось она. Так. Оп, голову поставили. А, усё, вось яны аб'ядналіся. Цудоўна. Так, чырвоны прынц, калі ласка, адчыні, бо цяжкая. Рэактыўная броня. Гэта геамантыя. Яна, дарэчы, можа падысці нават чырвонаму прынцыпу. Прынцыпу, боже мой, чырвонаму прынцу. Нанесіце 52-55 фізічнага пашкоджання у залежнасці ад вашай бягучай фізічнай брані у хвалі металёвых шипоў усім па плошчы, уключаючы вас. Угу. Так, одна памяць. Пашкоджанне залежыць ад вашай бягучай фізічнай брані. Ну, гэта моцна. Это калі мы забяром чырвонаму прынцу, это можа быць вельмі неблагая хрень. А у чырвонага прынца хаця б адзін узровень ёсць геаманты там? Што ў яго зараз ёсць? Так-то. Геаманты у яго на пэўным узроўні ёсць. Трэба толькі дакладна паглядзець колькі. Геаманты другога ўзроўня, але адзін узровень ад гэтага самага нашага. Ад зброі, ну, карацей, прадметаў. А бягучая браня ў яго 191, і то бок, па сутнасці, 55 пашкоджанняў па плошчы. Ну, в прынцыпе, неблага. Скокнуць куды-нибудь у цэнтр і выбухнуць сваёй же бранёй. Нормально, нормально, давайте вучым. Неблагая здольнасць. І я сабе яе устаўлю куды-небудзь. Ты мне так тыркнуць. Яна займае усяго один слот, так? Памяці. Траўма ад Алана Вейка 2 і ЕГС. Не, я гэта адключыў, дарэчы, яшчэ раней. Прям літаральна я пачаў стрыміць, я такі, у мяне, по-моему, ну, каб лішнія оверлеі там не ўзнікалі, таму што некаторыя гульні трэба захоп рабіць праз увесь манітор. Яны так просто не працуюць. Праблемы такой у Divinity няма, але бывае такое, што тебе прыходзіцца просто захапіць увесь манітор, просто каб яна працавала. Інакш яна у вас будзе чорны экран і нічога. Ну, калі ты спрабуеш яе захапіць. Па-іншаму не працуем. Так, што мы можам? Вось это праварот? Не, праварот ён даволі бяспечны. Правакацыя, бліц. Вось ярасць можна прыбраць, яна не такая эфектыўная, насамрэч. Потым, можа, памяць сабе разганю крыху, і будзе прасцей. Добрага табе дня. Добрага табе дня. Так. Пом-пом-пом. Ну, все, мне подается нормально. Нормально. Книжечка. Это файно. Пошли.
Яшчэ нейкая. This part is gated off from the rest. Whoever is buried here must have been important. Ну так, тут нехта важны пахаваны, бо гэтае месца было... Гэта месца для бойкі. Бо гэта месца, ну, за брамай знаходзіцца. Ну што, капаемся ў могілках, як звычайна. Here rests the elven hero Halla. Тут пакоіцца эльфійскі герой Халла, гераіня эльфійская. Яна служыла святому Люцыану з вялікай адданасцю, вялікай храбрасцю, абараняла фермераў, якія кармілі ўзбярэжжа жняца супраць Pitiless Bandits, супраць гэтых самых Кіці. Ладно, халяра з ім, эмоцыі, ўсё. Ад бандытаў. Добра. Прамова пра яе. Адчынен сакрэт? Here rests the human hero Garrick. He served Lucian the Divine with immense skill and slew the necromancers who preyed upon the Ён перамог некрамантаў, якія палявалі за мёртвымі на гэтым кладбішчы, дарэчы. Слухайце, я лор не тое, каб ведаю прям, так? І была жа Divine Divinity, так? Гэта ж, ну, адзін сусвет, правильно? І ларыяны просто трымалі сабе права на тое, каб на гэты сусвет, альбо яны ў іх былі заўсёды. Просто мне падаецца, студыя іншая рабіла Divine Divinity. Ларыяны просто, як бы, іншыя чэлы, якія працягваюць гэтае. І гэта, я так разумею, можа быць спасылка на Divine Divinity, не? Here rests the dwarven hero Bromley. Я сапраўды Blue Sky спрабаваў. Я больш за тое, я ў ім... Ну, я не только... The earth churns Блин. and buckles upwards in several places. Some things are trying to rise to the Штосьці surface. спрабую прабрацца да паверхні. І я зараз паглядзеў просто на ўсіх гэтых самых герояў, на іх могілкі, штосьці прабіваецца да паверхні зараз. Organ, you must fall. The God King demands it. Так, богабуджаны, ты павінен знікнуць. Кароль Бог патрабуе гэтага. Ты павінен знікнуць, каб мы памаглі падняцца. Не такія яшчэ ушы героя. Няхай твоя кроў акропіць нашыя карані, так каб мы маглі расці. Кавенант павінна быць выкананы. І вось яны вылазяць, гэты старажытныя героі, так? Герои, 11 ўзровень яны. Так. Начинается мой ход. Давайте оглядим их. Мне падаецца ўсё, што Divinity гэта Ларыянаў. Divine Divinity. Я ведаю гэтую гульню, якая ў мне ніколі не шла. Ну, типу, кожны раз, калі я спрабаваў пагуляць, яна ў мяне кожны раз адвалілася, і таму я забіў просто гуляць у гэтай гульні, так? Таму гэтая серыя прайшла міма мяне. Просто за тэхнічных праблем. Так. Не, вы глядзіце. Divine Divinity гэта Свен Вінке. Не гледзячы на тое, што... Не, гэта Ларыяны, прям Ларыяны. Паблішэр у іх быў толькі дзіўны, Software Entertainment. Свен Вінке, блін, з самага пачатку... прыклаў руку. Divine Divinity была першая, і потым у яе з'явілася Beyond Divinity, а потым Divinity 2, вось гульні. Потым Divinity Original Sin з'явіліся. Ёсць яшчэ прыквел Divinity Original... Вау! Я зараз прачытаў просто, ну, літаральна Divine Divinity, так? Атрымліваецца, усе часткі Divinity, яны як бы ідуць у храналагічным парадку, але першая Original Sin, яна была перад падзеямі нават самай першай часткі гулень увогуле. Так што, каб вы разумелі, паміж Original Sin і Original Sin 2, гэта літаральна павінна быць Original Sin, гэта павінна быць першая частка серыі, а Original Sin 2 гэта другая частка, апошняя частка серыі. Вось, і ёсць яшчэ спін-офф Divinity Dragon Commander. Вось, дарэчы, у Dragon Commander я адна з тых, якую я ўсё ж таки пагуляў. Даволі неблагая. Ну, типу, на свой момант. Я зараз думаю, што гэта поўная лухта. Вось, але... Цікава. Блін, слухайце, можа быць, варта мне паглыбляцца ў гэтую серыю?
Так, просто яны як распрацоўшчыкі, яна была для калекцыі. Так, гэта не нейкія там людзі набылі, Свен Вінкі, які зараз, ну, лід, карацей, гэтай Ларіан, па сутнасці, тут, каб вы разумелі, у Divine Divinity напісана, па тыпу ёсць, хто дэвелаперы, Larian Studios, дырэктар Свен Вінкі, праграміст Свен Вінкі, адзіны, усё. Тут указано 6 чалавек, тыпу, на Divine Divinity, Свен Вінкі, 4 пісьменніка і кампазітар Кірыл Пакроўскі. Вось, і ўсё. Па сутнасці, гэта там 5-6 чалавек рабіла. А чому реально? Цікаво. У мяне калекцыі няма, я, ну, тыпу, абышоў. Блін, я хацеў эфекты паглядзець. Богу каралю яны паклеіліся. Блін, я думаю, што гэта вельмі такія персанажы, які звязаны з гісторыяй агульнай, просто я абсалютна, тыпу, выпадаю, таму што я не ведаю падзей. Так, а мне ёсць нейкі баф, які я магу даць усім? Давайте скок адразу скарыстаем. Блін, я не магу скарыстацца скокам. Вось, бясплатнае перасоўванне. Вось так. І вось так. І скокнем наверх. Паскорыліся. Цудоўна. І зараз адсюль я магу наносіць больш высокія пашкоджання. Гэты чэл мае зброю бліжняга бою, і я прымушу яго ставіць на месца. Оп, і станы на яго наклаў яшчэ. Так, ёсць. Ці магу я каму-небудзь зараз з іх накласці, напрыклад, у каго-небудзь толькі магічная броня ёсць за вас? Вось у гэтага ёсць. Гэта занадта далёкая цель. Так, можа быць, я што-небудзь... Што там я? Я новую здольнасць узяў. Шипы бронёй, так? Пам-пам-пам. Можа, давайте да Бромлі вось да гэтай. Давайте да яе. Заскокнем зверху. Раз. І выбухнем шипамі. Няблага. І я накладу на сябе яшчэ і брані. Оп. Трэба было ў адваротным парадку. Броня, наадварот падняць броню і потым выбухнуць ёй. Так, Ифан. Ёсць. Цудоўна. Мне падабаюцца, як шкелеты яшчаркі выглядаюць. Увогуле, дызайн прям кайфовы. Я зацікавіўся серыяй. Ну, шчыра, я такі, блін, можа, ну, не той, каб мне быў гештальт з этой серыяй, але цікава. Так, вось магічную броню на ўсіх накладзем. Паскарэнне на ўсіх. Натхненне на ўсіх. І лячэнне на Ифана. Занадта цель далёка. Это будет проблемой. Я бы хотел на Ифана накласти статус. Дождь ничем не допоможет. Давайте ухиление для Фейна. И нормально. Хопить. Так. Я накладу, каб броня регенеровала. Ёсць. І яны ўсе водныя, так? А я магу неяк... Атрута на іх не спрацуе. Што на іх спрацуе яшчэ? Маскіты. Во, вось гэта рашэнне. Яно, конечно, фізічная атака. Што яшчэ ёсць? Інфекцыя. Наносіць фізічнае пашкоджанне. Блин, он даволі моцная, але можа распаўсюдзіцца на... Вось давайте вось так. Оп. Мінус інфекцыя. О, я за Ифана павінен быў, па сутнасці ў ідэале, я за Ифана павінен быў скокнуць на кагосьці, у каго толькі фізічная броня.
О, толькі фізічная броня, вось сюды, напрыклад. Блін, гэта памылка. І эльфы ў іх не проста чалавекі з вушкамі. Гэта дзякую. Ну, тыпу, фэнтэзі павінна быць фэнтэзі, на мой погляд. Неправільная думка, не тая думка, якую я хацеў сказаць насамрэч. Гэта круто, калі ёсць час ад часу хочацца нармальнасці. Давайте возьмем прыклад Mass Effect, так? Mass Effect увесь на 80% гэта іншапланетяне рознага колеру просто. Ну, тыпу, яны ўсе людзі. Ну, нават не гледзячы на тое, што ў Азарі там ёсць асаблівасці, у Кроганаў ёсць свае асаблівасці, яны там нейкія. Гэтыя асаблівасці насамрэч амаль ніяк не раляюць, акрамя нейкіх пэўных фраз у гульні. І на сюжэт амаль ніяк не ўплываюць. Так? Ніякіх дадатковых функцый гульнявых гэта не дадае. Гэта проста лор. Тыпу, ну, вось яны могуць вось так. І ты такі, гэта цікава. І гэта як кніжка чытаецца ў гэтым сэнсе. Вось, калі гэта дадае геймплейных механік у гульні, пра гульні гаворка зараз ідзе. Калі ідзе гаворка пра іншапланетян, якія не падобныя на людзей, то звычайна такому іншапланетяніну надаецца цэлая гульня. Вось, разумееце. Я не буду тыркаць зараз на пэўныя гульні, у якіх так бывае, таму што там спойлеры будуць, ну, тыпу, для гэтых гулень, таму што там літаральна, па сутнасці, усе гульні пабудаваны, што гэта істота поўнасцю адрозніваецца ад чалавека. Абсалютна іншая. Вось, і гэта звычайна выкарыстоўваецца як хорор, што цікава. Вось. Але калі гэта з'яўляецца нормай, ну, па тыпу, о, эльфы жруць, ну, сваіх мёртвых. І ўсе такія, окей. У нас могуць быць канфлікты, ну, тут, па сутнасці, там, генацыды і іншае, за адна з прычын гэтага. Вось. Але ўсе такія, тыпу, ну, так, гэта, тыпу, частка нашага сусвету, што мы з гэтым зробім. Так. Што я магу? Это будзе ігнараваць броню. Так. Што я магу яшчэ тут зрабіць? Цікава, калі ёсць фантазію дызайнераў. Проста і зараз адваротная. Час ад часу такая нармальнасць, ну, тыпу, тое, што ўсе іншапланетяне па сутнасці людзі, і гэта не тое, каб дрэнна. Зараз адваротны бок гэтага. Чаму гэта бывае лепей? Гэта таму, што саперажываць персанажу, які больш чалавечныя, прасцей, чым персанажы, які зусім не чалавечныя. Напісаць персанажа, які будзе зусім не падобны на чалавека, мы ўсе, ну, людзі трохі ксенафобы, ну, гэта нармальна. Вось, і зрабіць штосьці зусім не падобнае на чалавека, канцэптуальна ад яго адрозніваючыся, і чаму, ну, з якім можна сябе суаднесці, гэта складана. Гэта дзве суперэчлівыя рэчы. Тыпу, ну, ты па сутнасці суперажываць істоце, якая абсалютна нечалавечая, мае абсалютна нечалавечую логіку, вельмі складана. А калі навокал такіх шмат, то гэта збівае наш унутраны компас, і ў выніку ўспрымаць гэта складаней. Але магчыма. Вось, і напісаць такое магчыма. Вось, проста што гэта супер складанае, і гэта прям віртуознае пісьменства патрэбна. Узровень просто боженька. Бля, гэты рэлеф столькі гульні адгуляў, столькі пра іх ведае, і ўсё яшчэ хочацца клупацца вакол гулень. І гэта ж якія скарбы скрытыя ад людзей. Праца скрывае ад людзей цэлы свет у галаве рэлефа. Калі бы быў бы час, я жадаю эсэ рабіць. Ну, тыпу, мне было жаданне, тыпу, расказваць пра гульні і разважаць пра іх. Просто што эсэ рабіць доўга, гэта прям здаравенная колькасць часу, і гэта вельмі нішавы контент, які, мне падаецца, ну, такі, прям, ён прям нішавы, на мой погляд. Я той чалавек, які бы паглядзеў яго, мне падабаецца такое, але ў той жа момант я не магу сабе вылучыць столькі часу. Ну, я спрабаваў, і я зразумеў, што мне патрэбна, па-першае, шмат чаму навучыцца. Ну, рэальна, гэта патрабуе шмат чаму навучыцца. А па-другое, а можна рыкашэт зрабіць? Не? Не атрымалася. Ладно, я ж з ім. Вось, мне шмат чаму патрэбна навучыцца, і наверх яшчэ гэтага патрэбна шмат часу. Вось, таму стрымы, на якіх я магу проста паразважаць на тыя ж тэмы, якія бы я разважаў у відэа, яно, па сутнасці, комфортны варыянт, кампрамісны варыянт, у якім я не тое, каб шмат часу на тое, каб абдумаць думку і давесці яе да канца, ну, наколькі я магу,
Але збольшага распавесці, што я пра гэта думаю. Вось прыкладна такое. Таму што выказаць нейкую думку там у пару сказаў, гэта мала звязана, гэта значна прасцей, чым скласці нешта больш складанае там на паўгадзіны. Вось. Ну, у сэнсе, што каб яно мела сэнс у канцы. Давайте так, з шчытом і рывок. Цель заблокавана. Так, чел, як мне тебе добить-то? Я могу сувязь с тобой усталяваць? Давайте. Давайте сувязь. Може яго гэта доб'е потом. Тут не подпалить. Выше холера. Ладно, сэкономим просто пункт. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Ифану накидывают. Мне патрэбна выбіць... давайте паспрабуем выбіць у гэтага гарыка. Ёсць. Мы выбілі яму магічную броню. І зараз мы на Ифана... Один ход. Так, одно дзеянне, падышлі. І на Ифана накладываем лячэнне. Ёсць. Усё, Ифану ў парадку. Фізіялагічныя асаблівасці і магчымасці Азары мелі сюжэтнае значэнне ў першай частцы. Мела, але бэкграундам. Ведаеце, яно не мела ў моманце, яно мела лорава і пара прыняцця рашэнняў. Типу злодзеямі. Ну, там, не толькі злодзеямі, увогуле. Гэта важна. Ну, типу, я скажу, што Азарі самая яскравая. Просто, каб вы разумелі, я кажу зараз Азарі, гэта ўсё роўна, ну, на гэтай шкале, типу, гэта просто блакітныя людзі. І у першай частцы, нагадываю, ёсць істоты, там як караблікі такія плаваючыя, ну, марскія караблікі, калі вы ведаеце, што гэта такое, гэта такая хрень, як медуза хутчэй, якая на паверхні карабля, на паверхні вады просто вісіць і ўніз спускае свае тэнтаклі, так? І у першай частцы ёсць такая істота, якая канцэптуальна зусім адрозніваецца ад людзей. Вось яны не людзі, вось прям яны не чалавекі. І візуальна, і тым, як яны размаўляюць, як яны бачаць сусвет. Вось, гэта важна. Вось гэтыя чэлы, гэта ўжо не людзі, не блакітныя людзі з просто іншымі гэтымі самымі фізіялагічнымі нюансамі. Дарэчы, Азарія вельмі цікава, калі ў лор калупацца, мы іх бачым як блакітных людзей, там спецыяльна для таго, каб яны нам спадабаліся. Гэта, дарэчы, у гэтую кропку якраз-такі цікавую б'е, што яны такія выглядаюць блакітныя людзі толькі для нас, для людзей. Вось, а для іншай расы яны выглядаюць як, ну, гэтая раса. Гэта цікава пра Азарію, але гэта глобальна ўсё роўна пакідае, ну, як бы цікавы канцэпт, але гэта па сутнасці просто адна фішка такая. Вось, яна не канцэптуальна не змяняе паводзіны гэтых істот, так? Яны канцэптуальна ўсё яшчэ людзі у пэўнай абалонцы, так? Разумееце? Я вось пра гэта кажу. Істота, якая з'яўляецца просто типу чалавекам і з прыняццем рашэнняў чалавека, гэта па сутнасці чалавек, неважна, як ён выглядае. А ці дастаткова паліткарэктна іх клікаць блакітныя людзі? У гэтым самым у Mass Effect, дарэчы, не ведаю. Гэта ж трэба кантэкст у сусвета гульні браць, правильно? А не наш. Правильно? Правильно? Мы можем на гэтым хотя бы пагадзіцца? Так, полымем мне карыстацца бескарысна. Давайте паспрабуем вось так. Блин, гэта фізічная. Давайте вось сюды, на гэтага чала. Алла будзе самая праблема, мне падаецца. Так, запаволім яе. Падпаліць не атрымаецца. З кім я яшчэ магу сувязь нейкую зрабіць? Давайте вось так зробім. Это лухта нейкая, але зробім усё роўна. Азарія па выгляду мусіць найбольш падобная да людзей. Ну, я казаў ужо, Азарі, яны... Ну, тут... Калі мы просто цыклімся на Азарі, а Азарі яшчэ, яны хаця бы трошкі спрабуюць, але ў той жа момант я кажу, Азарі, па сутнасці, гэта ўсё роўна проста людзі. Так, пачакайце-ка. Это что?
Ён вярнуўся. А як доўга гэта будзе працягвацца? Пачакайце-ка. Я забіў ворага, і ён вярнуўся. А што мне... А як мне іх перамагаць-то тады? А што калі яны ніколі не памруць? Давайте правокацыя. Так, так, так. Ось у гэтага настраляем. Шакавалі, і яшчэ страл. Згадаўся мем пра мужчын і жанчын фантазійных рас. Які канкрэтна... Які з мільёна мемаў. Так. Можа тэлепартацыя нешта ляснуць, а? Не? Давайте просто постреляем. Оп. Ось, до речі, гэта аура ухілення. Ні халеры яна далёка б'е. Даволі неблага, неблага. Блин, мне... Давайте на яго хотя бы, на Ифана накладем. Магічная броня вернулась до крыху. І гэтак падпалім просто ўсіх навокал. Так. Ён вернецца, так? А як іх перамагаць? Я сабе праблему прям здабыў, так? Ці ёсць нейкае рашэнне ў гэтага? Можа гэта як пазл працуе, можа я павінен нешта зрабіць. Альбо просто збегчы адсюль. А боже, там нешта цікавае яшчэ наперадзе. Што рабіць, што рабіць, што рабіць? Ці магу я неяк? Просто тут няма нейкіх кропак узаемадзеяння. Я не ведаю, фаерболом статую разнесці. Давайте вось так спробуем. Не? Не. Мне ж патрэбна нейкае іншае рашэнне. Гэта ж так будзе працягвацца і працягвацца. Мем, дзе чалавек, эльф і орк розныя, а жанчыны ўсе аднолькавыя, толькі розных колераў. Ну, гэта ўвогуле класіка, мне падаецца. Так. Давайте. Ну, вось так. Укрыт. Альбо яны... Ну, самое простое проверить. Водный тотем. Ага, зразумеў, ён будзе атакаваць. Лойс. Блин, яны сканцэнтраваліся на лойсах, это проблема. І лячыць зараз нельга. Вы чмурэлі? Лойс просто шотнули. Просто мы... Ёсць магчымасць праверыць аднаго персонажа. Ну, типу... Праверыць вось на адным. Ці магу я іх увогуле забіць? Лухта нейкая, мне лойс просто взяли да шотнули. Так, Ифан. Давайте просто настраляем зараз. Так. Может быть, просто калі сконцентроваться на одным и забить одного. Блин, не холеры яны пачалі выносить мне. И он идолов пачаў ставаць. Яны неяк складаней стали, не? Мне падаецца. Может быть, мне пачаць бойку... Блин, я не проверил на вот одну теорию. Так, ладно. Можа быть, калі забіць аднаго дастаткова разоў, ён памрэ. Можа быть. Я не упэўнены.
Ау. Іфану зараз настріляють. Так, і броню яшчэ на Іфана. Оп. Знялі за яго статус. Я топлю, як одним словом, жанчына-орк. Арчица? Орка? Не ведаю. Я не упевнений. Я не разбираюсь. Так, Іфа нам зараз буде настрілювати. Ну що, він помре? Яны помирають. Усё ж таки яны помирають. Так, давайте загружаться. Карацей, трэба сканцэнтравацца на адным нейкім. Шотнуць аднаго. Эльфійка, дварфійка. Эльфійка, дварфіня. А чаму не дварфійка? Ну, типу, не, просто, типу, я не веду. Я не веду, як це словотворення працюють, тому не питайте мене. Карацей, усё, ось яны падымаюцца. Спрабуем новую тактыку. Мы зараз возьмем і сканцэнтруемся на пэўным адным, але мы гэта зробім, вы не чакайце гэтага, мы зараз рулетку пакруцім. Я даю літаральна пару раундаў бойкі, пакуль я аднаго, можа, з іх не вынесу. Вось, таму, калі ласка, закидывайце пункты на тое, што вы жадаеце, каб яно перамагло, і карыстайцеся гэтым зараз, закидывайце пункты, я дам вам трохі часу. Пасля пары раундаў літаральна я буду круціць рулетку. Просто неяк лёгка падбіраецца, нават некалькі варыянтаў, азоркамі закрасла. Ну, калі ўжо там просто круціць па-рознаму, я не ведаю, якія правільныя з іх будуць, але будзе арчыня, арчыха, ну, гучыць неяк, такое сабе. Орка. Ну, орка, дарэчы, не ведаю. Не ведаю. Трэба глядзець, ну, типу, фемінітывы ў беларускай ствараюць трохі па-іншаму. Ну, типу, ну, яны маюць больш... Я не памятаю правілаў, неяк дзесьці глядзеў, там, можа, якую інфармацыю ў інтэрнэце. Хтосьці расказваў, альбо штосьці такое, і яно якраз такі на К даволі мае высокую гравітацыю, то бок, ну, па сутнасці, шмат варыянтаў яны ідуць проста праз дадатак К. Яна гучыць больш найбольш натуральна, таму што мы звязваем оркаў з брутальнасцю, мне падаецца, таму арчыха працуе як, ну, такое, падыходзячае. Але мне падаецца, гэта выключна таму, што яно, як гэта, слова і слова, якое кажа пра то, як штосьці гучыць, забыўся. Вылецела з галавы, карацей. Ну, вы разумееце, што яно гучыць больш падыходзяча. Толькі гучыць. Можа быць, яно неправільна. Так. Давайте. Тады канцэнтруемся на адным. Больш за ўсё мне даставіла праблема ў Халла гэтая. Таму давайте, можа быць, на ёй сканцэнтруемся. Але Бромлі гэта ў нас. Яна можа больш за ўсё... Блин, ну Халла праблемай будзе. Але там і здароўя шмат. Давайте Бромлі. Менш здароўя, больш настрэльваць. О, дарэчы, неблага было б проста перасунуцца сюды. Не, зараз я бойку пачну па новай, па-іншаму трошкі хады пракіну. Ты, Юджин, карыстаешся правіламі расійскай мовы, вось у чым праблема. Для таго, каб гэта у словаўтварэнні рабіць. На Death 2 отправляется 2500, дякую вялікі. Блин, персонажи кожны раз нейкую лухту робяць. У мяне зусім іншы... У мяне зусім па-іншаму расстаўлены персонажы. Так. Дзе там, дарэчы, парадак боевы можна паглядзець.
Персонажы просто літаральна яны на прадустановах бойкі яны стаяць у іншым парадку, у іншых месцах. Кожны раз, калі пачынаецца бойка, яны кудысьці ўбягаюць і па-новаму ставяць сабе новыя кропкі і яшчэ горш, чым было. Ну, тыпу, лепей бы яны просто не рухаліся. Прачытала навелізацыю, і як табе? Твоё экспертнае меркаванне патрэбна. Карацей, вось у гэтага мы сканцэнтруемся поўнасцю ўсе атакі. Не будзем... Дарэчы, можна і натхненне кінуць, раз такая справа. These graves shall be yours now, Godwoken. Нельга... Пачакайце, а чаму яна... А, магічную броню трэба зняць. Зразумеў. Так, давайте. Здымаем магічную. Пачынаем... Блин, Ифан там не удала. А, Ифану бы лепей наадварот унізе стаяць, насамрэч. Я магу цябе тэлепартаваць да Ифана? Цудоўна. І мы яго ачаравалі. Якая цудоўная камбінацыя атрымалася. Так, Ифану накидали прям нормально. Мы пракантралявалі аднаго з ворагаў, мы можам зрабіць так, каб яны змагаліся на нашым баку па сутнасці, такім чынам. Бліц-атака, давайте вось так. І па сваім таксама трапіць, так? Блін, я бы Ифану не хацеў, каб яму балюча было. Эта цель заблокаваная. Давайте щит кинем. І вось зараз гэты чел на нашым баку будзе і біць. Цудоўна. Яны даволі моцныя, кантраляваць іх просто па-боскі атрымліваецца. Вось спалучаецца, што іха найлепей гучыць, але ў той жа час гучыць грубавата. Ну, не, гэта... Я, тыпу, дарэчы, не ўпэўнены, што можна так рабіць беларускай. Я не до канца ўпэўнены. Атрымала адказы на некаторыя пытанні. Брыджит і Дай Хардман цяпер яшчэ больш для мяне непрыемныя. Блин, ну, можа быць, лепей пакінуць гэта разважанне на... Мне ўжо цікава пачуць, што там адбываецца, але ў той жа момант я не жадаю спойлерыць і перашкаджаць тым, хто не гуляў у Death Stranding, альбо, ну, карацей, спойлеры, каб не хапалі людзі. Там пакінем на стрым па Death Stranding. Але мне цікава, так, мне цікава. Так, вось гэтага чела давайте даб'ем. А я магу чысты розум, давайте Ифану дадзім. Вось так. І падпаліць усіх ворагаў. Вось так зробім. Магічная броня пашкоджана ва ўсіх. І зараз рикошетам мінус один вораг. Ёсць. Яны там моцна згрупаваліся, але мне падаецца нармальна. І ўсё яшчэ працягваем аднаму і таму ж настрэльваць. Ёсць. Раев не хоча, каб Ифану было балюча, дакладна будзе рамансіць. Ну, вы разумееце, так? Вы мяне раскрылі. Давайте Ифану лячэнне яшчэ дададзім. Оп. І вельмі варта прабіць магічную броню яшчэ ў каго-небудзь з іх. Вось у гэтага, напрыклад. Каб ён таксама атрымаў быў ачараваны Ифанам, і Ифан просто выцягне зараз всю бойку. Просто тым, што можна накидывать на іх статуса. Так, Лоис. І на Ифана яшчэ і магічную броню. Ось так. Так, праворот зрабілі. Што яшчэ мы можам? Фізічную броню на Ифана. А то яму дасталося, па яму там накидалі. Так,
канцэнтруемся, глядзіце, аднаго з іх я забіў адзін раз, так, аднаго я ачараваў іфанам, і ён нам дапамагае, ну дапамагаў, зараз ён можа зноў выйсці з-пад нашага кантролю. Вось, па ідэе зараз у бягучай сітуацыі у мяне 2 будзе пад кантролем маім, таму што іфан, яго павінна працаваць гэтая хрень, ну аура ўсё яшчэ, а мы можам сканцэнтравацца на бромлі, якую мы просто атакуем яе і ўсё. Так. Фаербола шкада пакуль. Давайте прытрымаем. Давайте просто, можа, атакамі звычайнымі. Оп, вось так. О, блин, а гэта зараз выйшаў. Блин, а чаму ён выйшаў з-пад майго контроля? У яго ж няма магічнай брані ніякай. І не можа быць. Як яны выйшлі з-пад ачаравання? Гэтая канчаткіня, гэта прям увогуле не словаўтварэнне ў беларускай. Прям зусім. Я магу, конечно, памыляцца, але, блин, прям зусім не. Канчаткі па-іншаму працуюць. Яны па-іншай выкарыстоўваюцца. Некія не выкарыстоўваюцца ўвогуле. Не, ёсць тыпу... Не, ёсць такія канчаткі. І не ёсць у беларускай, наколькі памятаю. Просто што не так ёсць княгіня. Ну, я вось пра гэта. Я туды іду. Вось яны як бы ёсць. Але нешта мне падаецца, што ў гэтым выпадку ўвогуле прям не блізка. Я не ведаю, блин. Мне цікава, чаму ачараванне знікла. Яно ж як бы працуе. І ў гэтага няма абмежавання. Яму хтосьці абараніў яго ад гэтага? Ці што? Як гэта працуе? Я не разумею. Ладно, давайте настрэльваць тады. Нам усё яшчэ патрэбна просто аднаго забіць. Мы іх можам забіваць, прям паўнавартасна забіваць. І вось на гэтым мы і сканцэнтруемся. Так. А я магу яшчэ адкуль-небудзь забраць... Вось. Палепшу... Блин, патрэбна было раней взять гэтую здольнасць. Лоіс забілі. Я нават не заўважыў, што ёй мала здароўя было. Вельмі не раптоўна для мяне гэта зараз адбылося. Просто, тыпу, мне ўсё цудоўна, і раптоўна Лоіс памірае. Яе ж заб'юць, так. Па-любасу яе заб'юць. Давайте. Покладу яе сюды. На 112 оператора отправляется 1000, и на дестрейне отправляется еще 1000. Занадто поглыбіўся ў бойку. Давайте зараз буду... Скрутак яшчэ скарыстаю на Лоіс, падвысці шанс на выжыванне. І зараз мы будем крутить рулетку. Адзінае, што... Дзе там моя новая рулетачка-то? Мы на новую скарысталіся. Так, хейспиннер, вось она. Давайте-ка на яе. Бяру. Переключаю вас. Ёсць. Глядзіце, мы зараз карыстаемся іншай рулеткай, таму што папярэдняя атрымала абнаўленне, за якога мы згубілі магчымасць карыстацца рулеткай. Такая вось цудоўная рэч. І я яшчэ не прызвычаіўся ёй карыстацца да канца, я буду зараз узгадваць, як я гэта рабіў, блин. Па-па-па-па-пам. Уставіць варыянты, так, і вагу паказаць, не? Давайте, карацей, мне падаецца, я магу просто падставіць. Капірую ўсё у нас нашага галасавання.
Скапавана. Дадаем. Ёсць. Не, ўсё нормально, ўсё нормально. Давайте яшчэ знешні выгляд крыху тыркнем. А які-небудзь вось такі, напрыклад. Я жадаю просто, каб кантрастныя, не просто градыент быў, а кантрастныя нейкія штукі былі. Вось такое, напрыклад. Адзінае, што мне падабаецца, што... О, не-не-не, яно неяк вока рэжа. Давайте. Вось такое, в прынцыпе, неблага. Альбо... А, ну так, это больше градиентные такие. Это нейкая темненькая. Вось, не, вось это. Давайте вось на гэта спынимся. Глядзіце, мне адзінае, што адсюль патрэбна прыбраць. А ё-маё, я там нейкія варыянты яшчэ, якія былі спачатку. Мне патрэбна прыбраць адсюль усе нашыя каапы. Вось, Don't Starve Together. Ідзе. Эліас сыходзіць. Што яшчэ? Ну, і не існуе. Ну, прыклад княгіня. Просто што стварэнне, ну, тыпу, гэта, па-моему, слово просто яно так замацавалася за старажытнай яшчэ. Римворld отправляется. И ўсё. І ўсё. І на гэтым у нас больш няма каапаў. Глядзіце, для тых, хто не ведае, як гэта працуе. Рулетка — гэта набор. Бачыце? Ну зараз вы не бачыце, але агулам увесь час круціцца справа зверху спіс усіх гулень. Гэта гульні, за якія вы галасуеце, якія вы дадаеце ў спіс. Калі пажадаеце, вы просто закидываеце пункты на любую гульню, якая вам падабаецца, нават калі няма ў спісе, яна з'яўляецца ў гэтым спісе. Вось і ўсё. Калі вы накапліваеце дастаткова пунктаў, то бок калі яна апынаецца ў чацвер, а 12-й па Польшчы будзе на першым месцы, то гэтая гульня перамагае на пятніцу. Напрыклад, так мы зараз гуляем у Divinity Original Sin 2. І калі вы жадаеце, яшчэ ў пятніцу дадаткова мы круцім рулетку з усяго гэтага спіса, і камусьці можа пашчасціць. Чым больш пунктаў у гульні, тым больш яна мае верагоднасць. Як вы бачыце, напрыклад, наш топ значна больш па памерах, чым гульні ў самым канцы спіса. Для большай драматычнасці я зараз яшчэ больш пераблытаю гэта ўсё, каб мы дакладна не ведалі, што будзе на першым, ну, што дзе, каб не відавочна было. Давайте перамешваем гэта ўсё. Паехалі. У гэтую гульню, якая пераможа зараз, мы будзем гуляць у чацвер, на наступным тыдні. І у нас перамагае Duck Detective. Duck Detective у нас... Давайте, можа, адразу... Я не памятаю, я ўжо гуліў яе. Так, не тое. Duck Detective. Трейлер. Давайте паглядзім трейлер. Я ж спадзяюся, гук будзе ісці. Ну? У меня подвисло. Ну? У меня просто вокладка подвисла. У меня, в принципе, хром завис. Что за холера? Все, ну типу, ось оно. Я на ось к вам адлюстроўваецца, я толькі... Цудоўненько. Опа. Адвісло. Толькі гука у вас не ідзе. Давайте-ка, хутенька. Вось оно. You know, it's a duck-eat-duck world out there. I'm used to the cold embrace of loneliness, and this vacation will be the end of me. Can you smell that fresh forest air, Mr. Duck Detective? That area is not for guests. She's crazy. How dare they vandalize my tent! I'm not a superstitious duck by any means, but believing in ghosts
will only lead them to haunt you. But I'm telling you, this place is haunted. It was time to do some snooping. What if something happens to my son? Are those bread slices? Duck Detective. The ghost of clamping! Чакайце-ка. Гэта не тое. Гэта не тое. Гэта Duck Detective, гэта не тое. Я не тое вам показаў. Я пераблытаў. Я думаю, што ён адзін, а The Secret Salami гэта іншае. Мы будзем гуляць вось у гэта. У Secret Salami. Давайте, вось Nintendo Switch-овскі. Вось я. Гэта не той трейлер быў зараз. Я зразумеў сваю памылку. Але канцэпт, я так разумею, падобны. A nefarious lunch thief tormenting a dingy call center. Everyone has a motive or a secret. But I'm a master of deductions, and the early bird always catches the criminal. This case ain't gonna be a walk in the pond. I saw an awful lot of high-grade salami in Frederson's bag. The trail of crumbs must lead to the truth. Frederson needs to be fired! I'm getting framed! Duck Detective, the secret salami. Гэта будзе адна з тых гулень, дзе я зламаюся перакладаць прыкладна на трэцяй фразе, таму што гэта будзе ўсё ў каламбурах, просто ўсё каламбуры наскрозь, і гэта просто будзе жэсць. Таму што яна просто нават у трэйлеры просто што не фраза, то каламбур. Не той, так. Не тое, я зразумеў, і калі такі гляджу, блин, дакладна ли тое, і гляджу назву таго, што перамагло, не, гэта Secret Salami, гэта не тое. Вось, ужо выправіў. Гуляў у дэмку другой часткі, спадабалася. А якая першая частка? Тыпу Secret Salami першая частка, альбо тая, вылетела з галавы назва? Якая з іх першая? Я не супраць каламбураў, я просто іх перакладаць складана. Каб перакласці каламбур, нават калі перакладаць каламбур складана, ну гэта прям супер складана, але нават просто патлумачыць каламбур, гэта не халеры сабе нагрузка мозгавая, ну тыпу просто патлумачыць яго. 1 окей, 2 окей, але калі іх ідзе там 3, 4, 5 уже ідзе, і ты ўжо просто стамляешься. Ну гэта просто выматваючая штука. Гэта пытанне не ў тым, што гэта нельга зрабіць, я не супраць, просто што у пэўны момант ты такі просто пакідаеш, і гэта, ну, так, каламбур. Яшчэ адзін каламбур. Я не ў сэнсе супраць, а ў сэнсе будзе бойка. Я прайграю. Я прайграю адразу. Я магу здавацца ўжо адразу прям. Я на трэйлеры такі, блин, я просто, ну, перабраў усе гэтыя каламбурчыкі такі. Блин, я задзяўбуся, не. Яно гумарыстычная, яна прям гумарыстычная гульня наскрозь. Там колькасць каламбураў пра птушак вы, мне падаецца, ніколі не чулі. Я так разумею, Салямі першая частка. Ну, я так разумею, яны таксама і не вельмі звязаныя, то бок ты просто фігнёй страдаеш абедзве часткі. Добра, давайте я зараз вяртаю нас да Divinity. Толькі перад гэтым я запишу пераможцу. Мне патрэбна гэта ручкамі зрабіць. Duck Detective Secret Salami у нас перамагла, і яна была даволі далёкая яшчэ, на 10 на 7-8 месцы. 25600 на ёй было. 25600. Записываю. Гэта у нас будзе 111 пераможца. 25600. І дата, сённяшняя дата 16, і дадаем яшчэ таймер 12:30 будзе. Гатова. І зараз вам яшчэ спіс абнавіць.
Мне падабаецца як рулетка, каб вы разумелі, рулетка была часовай штукай. Типу, просто крыху прыбіць, ну, разрадзіць спіс, скажем так, прарадзіць яго, пры гэтым і даць магчымасць іншым гульням, як бы, не толькі топ-1 перамагаць, і ў выніку гэта стала просто рэгулярнай рубрикай. Я за гэтага пачаў павольней праходзіць асноўныя гульні, якія ў мяне асноўныя гульні. Ось. Так, давайте сувязь усталюем з гэтым чалам. Алла будзе наступнай для смерти. Так, пакінем. Трэба было, блин, і накидываюць. Блин, як же накидываюць балючата. Падпаліць усіх ворагаў. Давайте так. Прагрэлі іх. Фаербол нам не падыдзе для нашай мэты. Вы не бачыце? Блин, выбачаюся. Я выбачаюся. Я не заўважыў, што... Я думаў, што ўжо переключыў. Вось, вярнуліся. Хто яшчэ закидываў? Так, Арыгана закидывала. Гэта было яшчэ да таго... Гэта было больш за год назад Арыгана закидывала. Чаго робяць салямі ў свеце антрапаморфных жывёл? Лепей не думаць. Мои асноўныя гульні, ну так... Я бывае час ад часу рэдка вылучаю сабе пару стрымоў і праходжу тое, што я зараз праходжу. Праходжу я зараз Hollow Knight. Ну і я праходжу яшчэ Баннерлорд, але вы пра гэта не ведаеце. Я гуляю Баннерлорд як просто такую, ну, для адпачынка. Ну, типу, просто вечары включаю і сяджу з ім. Так. Давайте вось так яшчэ зробім. З гэтых двух. Оп. Цудоўна. І магу ли я кім-небудзь сувязь усталяваць яшчэ? Альбо не варта я гэтага рабіць? Давайте сувязь вось з гэтым. О, блин, ён жа скрозь фізічную броню не праб'ецца. Так, блин, я просто продебал свой пункт дзеяння. Ау. Ифан, живи. Что живи? Так, ёсць. На Ифана накладываем. На ім усё яшчэ ёсць рэгенерацыя, але нам патрэбна накінуць на яго магічную броню. Не, так, гэта не спрацуе. Натхненне кідаем. Divinity Original Sin 2, напрыклад. Ну так, гэта тая гульня, якая асноўная, якую мы праходзім. Як вы заўважылі. Так. Я хацеў накінуць. Давайте на Ифана кінем ухіленне. Каб ему менш пашкоджанняў было на гэтым ходзе. Броня. Яна не накіне тое, што канкрэтна і патрэбна. Я лячэнне яшчэ кіну, ўсё ж такі рэгенерацыю, наверх. Вось так. І гэта дасць яму яшчэ магчымасць перажыць. А за Лоіс давайте вып'ем баночку лячэння просто. Это ўжо не так значна, там 30 здароўя гэта не столькі прынцыпова, але хоць штосьці. Так, добиваем Бромли. Минус ворог. Это важно, потому что зараз минус прям ворог. Так? Легендарная палка. Ну, нет, поглядели. Далей. Трэба пазбавіцца ад альбо ваяра, альбо ад вось гэтага. Ён прям небяспечны, Халла. Ну, гэта з кінжальчыкамі карацей. Оп. Ёсць. Ёсць. І мы можам тэарэтычна дабіць прямо зараз, але там стан. Можа быць даць... Калі там ход будзе? Я бы просто хацеў забайціць ход адзін. Алла, дзе ты там? Гарик, Алла. Гарик, гэта у нас вось гэты чел. А не, гэта вось там зверху. Давайте забайтим один ход. Лепей у стане прастаіць гэты вораг перад тым, як яго забіваць, таму што ён вернецца мацней. Я не жадаю, каб ён зараз вярнуўся мацней, я жадаю падрыхтаваць сябе трошки под гэта. Ён усё роўна один ход прапусціць. І так, і так. Я лепей накідаю каму-небудзь яшчэ ў гэты момант. Запаволю там, альбо што-небудзь такое. Вось, і замарозіў яшчэ аднаго ворага. І ён прапусціць таксама, і свой ход яшчэ прапусціць.
Не, до речі, ну, Divinity Original Sin 2, ось ми зараз пройшли, по сутності, самий... О, блін, болюче. Ми пройшли Рубікон, скажем так. То бок, по сутності, у Divinity Original Sin 2 ми пройшли тое, што я праходзіў раней. І чым, по-моему, ўжо больш мы закранули. По-моему, я одну лакацыю нейкую пачысціў, але я пачысціў у вельмі дзіўным месцы нейкім, нечаканым. Вы, можа, здзіцеся, але гэта, по-моему, я полез вось сюды і вось сюды неяк, альбо сюды дзесьці глядаў. Мне вельмі складана ўзгадаць. Нешта там я калупаўся. І ўсё. І атрымліваецца, гэта ўжо тэрыторыя, чым больш я атрымліваю зараз новых ведаў, тым больш цікава мне гуляць, таму што гэта, па сутнасці, новенькае ўсё. Новы контент. Ёсць. Мінус вораг. Так. Але ён зараз жа адрадзіцца. І ці магу я яго... Так, добра. Хала стала апошнім, тыпу, у самым канцы хадзіць. І зараз, што бы я мог такога зрабіць? Чаму чараванне не працуе? Гэта не падабаецца. Гэта, тыпу, узмоцненая версія Халлы. Нам трэба вынесці як мага хутчэй яе. Это прям важна. Іх нельга забіваць просто так. Я магу прабіць... Так, я магу прабіваць скрозь броню, але сэнсу. 71-89. Альбо просто настрэльваць, каб броню выбіць. Давайте настрэльваць, каб броню выбіць. О, яшчэ і крытом ляснули. Нормально. Правакацыя. Калі ласка, атакуй чырвонага прынца. Гэта было бы прям цудоўна, калі бы чырвонага прынца атакавалі. Блин, я атакаваў Ифана выпадкова. Я не падумаў. Я это тупанул. Поднять шиты. Не, поднять шиты не патрэбна. Ну давайте просто бить. Просто удар. Так, гэта чел збягае. Эй, куды ты пабег-то? Сабраўся ён. Прыгоженькі. Асляпленне табе. Мне просто нельга яго забіваць. Вось у чым прыкалдаць. Калі я яго заб'ю, стане горш. Мне патрэбна сканцэнтравацца на забойстве адной цэлі за один раз. Так, гэта ударылі. Можа быць... Давайте накінем броню льда на Фейна. Я зняў з яго стан такім чынам яшчэ. І ён зможа пахадзіць зараз. Паскарэнне. Паскарэнне для Ифана. Яму спатрэбіцца. І далей. Ці магу я накідаць неяк так кінжальчыкаў, каб толькі гэтага і зачапіць? Ёсць. Нават падпаліў. Там размова, я, выбачце, і на запісу гэта будзе вельмі дзіўна гучаць. Я просто, звычайна, не калі людзі паміж сабой перапісваюцца, я не перашкаджаю, тыпу, ну, пішыце. Просто тэма далей. Зараз у чаце адбываецца абмеркаванне, чаму Гуфі разумны, а Плута не. Ну, тыпу... Чаму Плута сабака, а Гуфі не. Вось прыкладна такое абмеркаванне ідзе, і зараз тэорыя аб тым, што Гуфі... Плута насамрэч такі ж разумны, як і Гуфі. Ну, як далей ідзе тэорыя, ну, размова ідзе пра тое, што справа ў вопратцы. Карацей, вось такое. То бок, ўсё проста. Калі распрануцца, то ты тупееш. Я правильно зразумеў, так? Я правильно за вами сачу? Так, чат? Так. Спрацаваў таунт, і ў выніку Халла прадзяўбала проста ўвесь свой ход. Цудоўна. Прадзяўбала на чырвонага прынца. І гэта ідэальная камбінацыя, якую я толькі мог марыць сабе атрымаць. Ёсць. І... Усё, пакуль пакінуў. Блин, Фейну дастаецца. Фейн, ты там не памрэш, не? Мне падаецца, памрэ. Можа за Фейна нешта зрабіць. Отчапіся ад Фейна. Яшчэ і крытом ляснуў.
О, і ачараваў яго ў апошні момант. Цудоўна. Так. Мне патрэбна нейкім чынам выратаваць Фейна. Як жа мне гэта зрабіць? Я не ўпэўнены, дарэчы. Гэта не так-то проста, як выдаецца. Таму што усе... Я магу падбегчы і дацягнуцца, паспрабаваць вось гэтым шчытом, але гэта рызыкоўна. Давайте вось так станем. Вось так. І потым, каб спрасціць магчымасць збегчы для яго, я паскарэнне дадам. Ёсць. І на гэтым я пакіну яго. Канец хода. Не, просто ашынік гэта частка яго жыццёвага выбару. Ага, то бок яму падабаецца на... Ладно, як скажаш, я не буду развіваць далей гэтую тэму. Усё яшчэ абмеркаванне гуфі ідзе. І плута. Так, я за Фейна. Зараз убягаю. Далей, што я магу? Ці магу я палячыць? Можа быць, скрыначку якую-нибудь хрень з'есці патрэбна. Трэба трута. А у нас есть баночка за трутай? Ці няма? У нас увогуле іх няма? Так, у нас... А, не, вось одна ёсць. На 110-120. Я думаю, гэта самы час яе выпіць. Оп. Яна не настолькі моцна дапамагла, як я чакаў. А труту просто паўсюль карыстаць таксама не мае сэнсу. Таму што навокал ворагі... О, блин, я броню да гэтаму чалу даў. Ну ладно, халяра з ім. Падпаліць. Так, пропусціў ход. Далей. Ён шакаваны, давайте настрэліць яму далей. Оп. І мы можам у стане халу пратрымаць увесь час, таму што тут дождж ідзе. І ўсе атакі маланкамі яны, па сутнасці, узмацнёныя і больш верагоднасці дадуць стан. Людзі з Ютубу, прыходзьце на стрымы, тут падымаюцца незвычайныя філасофскія пытанні, ці лінгвістычныя, ці пра каточкаў. У нас тут шмат разважання. Тут у чаце весела, карацей. У чаце тут весела. Я прыйшоў чат пастрыміць, насамрэч чат. Так, працягваем накідваць Валле, і калі Валла будзе... Халла пераможана, то у нас застаецца Гарик і Відзія. Відзія амаль адразу можна адправіць у смерць. Вось. І можна будзе... Адзінае, што мне не падабаецца, Відзію можна прям кантраляваць. Гэта прям круто. Я бы гэта так пакінуў. Так, можа быць лячэнне сабе кінуць яшчэ. Давайте лячэнне на Іфана. Таму што я бы Іфана потым закінуў наверх увогуле, туды рызыкоўна так. Ёсць атака нейкая, не шмат пунктаў. І не шмат кулдауна. Блин, там сваіх зачэпіць. Вінтербласт. Вінтербласт можа забіць. Оп. Блин. Ладно. Нормально. Усё в порядку. Блин, зачапіў чырвонага прынца. Вы же халера. Так, і... Фаерболом я дацягнуся? Не дацягнуся. Маскіты? Ёсць. І падлячыўся яшчэ. Ну, цудоўна. Там рикошетом можна дацягнуцца до тых, не? Давайте адыдзем вось так. І рикошетом яшчэ ляснем. Так, я рызыкоўну, я там амаль забіў чела. Мінус 2. І гэта павінна... Сітуацыя зараз пакрыху ў наш бок пераходзіць, таму што чым менш ворагаў, тым прасцей мне становіцца, так? Ёсць. Можа быць... Мы апусцім па здароўю Гарыка, можа быць. Але, зноў жа, чым больш... Так, гэта лепей проста прачакаць, таму што ён не можа рухацца, правильно? Крипл. Хуткасць мінус 100. Не магу ляцець нават, таму што хуткасць 0. Вось зараз Відзія падыдзе, і мы, па сутнасці, вырубаем відео. Усе дзені
Так, усё дзеянне улетело ў відзе на каб падысці. І мы па сутнасці дабіваем. І зараз поўнасцю канцэнтруемся на відзе, каб вынесці відео. Як мага хутчэй. Вось, узмацнёная версія відзе. Так, я магу тэлепартаваць яго куды-небудзь, каб зноў пункт дзеяння ён згубіў. Вось так. Оп. Побегаў. Вось і хопіць. Так. Паскарэнне на Іфана. Іфан у стане. Блін, гэта дрэнна. Іфан у стане, гэта дрэнна. Ну давайте, ўсё роўна Іфан. Іфан ёсць. А тут я сэканомлю, я дойду ў бок і сэканомлю сабе пункты дзеяння просто. Так, узмацнёная версія відзе. Стварае ледзяныя хреновіны. Водная тотэма. Не падабаецца. Не падабаецца. Іфан амаль помер. І зноў яны ходзяць. І яшчэ адзін тотэм. А колькі можна тотэмаў ствараць? Гэта легальна ўвогуле? Ау. Ау. Блин. Лухта якая. Нам накидывают чат. Так. І зараз гэта яшчэ хрені перашкаджаюць мне рухацца. Я магу неяк... Асляпленне. Асляпленне не дапаможа, не праб'ецца. Так. Я б просто хацеў кінуць на ўсіх гэта самае, магічную броню. Але прыйдзецца па адзінцы, хутчэй за ўсё. Так, Іфан. Магічная броня. Добра. Цудоўна. І накладываем сюды яшчэ магічную броню. Ёсць. І асляпленне на сябе як статус. Оп. Развалілі гэтыя два тотэма. І гэтаму чэлу, калі прабіць яму магічную броню, по-моему, то асляпленне, па сутнасці яго... Давайте паглядзім. Асляпленне... Блин, не показывает, что чем блокуется. По-моему, магичная броня. У любом выпадку мы давайте... Так, я подойду вот так. Кину физичную броню яшчэ на ўсіх. Нехай з'яўляецца. І зараз бы... Супернову толькі сваіх зачепіць. Вось так, давайте. Кинжальчиками. Раз. І фаерболом. Два. Вітаю, церткі. Добрай раніцы. Так. Ёсць. Відеа. Мы зараз змагаемся з ворагамі, якія аднаўляюцца пасля смерці і ператвараюцца яшчэ больш моцную варыянт. Гэта нейкія старажытныя героі, якія пакляліся Богу каралю, і гэтая клятва іх трымае тут у гэтым сусвеце. Калі я забіваю іх 2 разы. Першы раз яны вяртаюцца зноў жывымі і яшчэ больш моцнымі. І зараз я вельмі асцярожна спрабую іх вынесці ўсіх. Так, за Іфана просто вып'ем мы гэтае зелля. Рэн з ім. Гэтага чэла мы бачым, цудоўна. Я магу яшчэ неяк яго аслабіць. Давайте запаволім яго. Вось. І ён застанены і аслеплены. Мы атрымалі перавагу зараз у бойца. Давайте яшчэ лячэнне на чырвонага прынца. Оп. І мы атрымалі, вось, па крыху мы зараз выцягнем. На Last Train Home адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Не, лор, дыснеевскі лор складаны. Яго так просто не зразумець. Так, накладываем некалькі статусаў. Ён адначасова і ахалоджаны. Ай! О, я не ведаў, што гэта... Я не ведаў, што гэта так працуе. Чат, я не ведаў, што пару можна ахалодзіць і ператварыць у ваду назад. Я реально могу пераганяць іх паміж усімі агрэгатнымі станамі. Ну, это прям жесть. Па сутнасці, глядзіце, у вас ёсць вода, у вас, напрыклад, ёсць лёд. Вы можете яго растапіць у гульні, а потым зноў замарозіць. То бок, ну, вы растапілі, ператварылі ў ваду, і потым гэтую ваду яшчэ нагрываеце, і вы атрымліваеце пару. І адваротны працэс поўнасцю працуе. Чамусьці я ніколі не думаў, што можна пару пераўтварыць у ваду назад. Льдом.
Мне вот гэта ў галаву не прыходзіла раней. Мне падаецца, гэта і ў Original Sin, і ў Original Sin 2 мне не прыходзіла ніколі ў галаву. Для мяне гэта зараз адкрыццё было. Хаця яно такое відавочнае падавалася бы. А, так, мы яшчэ... Мы перамаглі шкілета мысляра сваёй тупізною, карацей, калі коротка. Ён там філосаф. Шкілет філосаф помер ад тупізны нашай. Вось, прыкладна так. Па-па-пам. Давайте-ка... Яшчэ накидывать яму. Будем накидывать. Вось. Ифана бафнем, а потом накидаем. У меня есть хоть штосьці агрэсіўнае вось каменчиком? Ёсць. І я захаваю апошнія. Так, гэта ignition, гэта падпальванне. Не, давайте бахнем яго. Оп. Подпалили. Протягиваем накидывать. И наткнение яшчэ кинем на усіх. Что там проклятая вода? Блин, потрібно було стрелы у проклятую воду опустить. А что будет, калі нагреть пары яшчэ? У пэўны момант там не застаецца пары, яна выпарываецца полностью, и там застаецца толькі дым. Вось такое. І гэта мне падаецца неадваротны працэс. То бок дым гэта тупіковая хрень, і яна просто стварае воблака, за якога нічога не бачна. Ну і застаецца полымя. То бок я па сутнасці гэта зараз і зрабіў. Мне засталося зараз, бачыце, я нагрэў гэтую лакацыю настолькі, што яна просто загарэлася. Так. Рэгенерацыя. Я кінуў усё яшчэ на Ифа на рэгенерацыю, таму што яму дастаецца больш за ўсіх. Давайте вот эту маланочку. Оп. І застанем яго. Паскарэнне зноў жа на Ифана. О, ён устане. А я неяк працягваўся. Трэба было на яго магічную броню якую кінуць. Ну ладно, давайте паскарэнне ўсё роўна, няхай будзе яму. Будзе хутчэй тармазіць. О, я толькі зараз уважыў. Электрычны тотэм. Во, малайчынка, а? Уважліва, які я забойкай сачу, а? Так, і вось зараз... А, блин, далёка, ён далёка. Ифан, а ты мог бы у стане падысці, калі ласка, а? Не тое. Не тое. Во, вось так. Ляснем. Заморозілі гэтага чала. Ну, цудоўна. Спачатку падпалілі, потым заморозілі, потым зноў падпалілі, потым зноў заморозілі. Весела яму, так? Насамрэч не вельмі эфектыўна, лепей прабіваць праз адзін элемент, але халера з ім, як ёсць. Так. А ён яго не бачыць, чаму? Таму што там тыпу пара альбо штосьці такое? Так, я рэальна не бачу гэтага чэла. Хаця мне паказвае, што тыпу бачу. Не ведаю. Неяк дзіўна. Падпаліць. Давай. Блін, навошта я яго падпаліў? Не, ладно, нормально. Гэта спрацавала лепей, чым я думаў, што яно спрацуе, і яно забіла яго. Так. Застаўся апошні вораг. Мы ўжо поўнасцю кантралюем бойку, так што ўсё, ў прынцыпе, ў парадку. Застаўся вось гэты чэл наверсе. Блин, Ифана ўсё станеце. Я могу фениксом скокнуть куда-нибудь. Я занадто далеко. Так. Так. Ласточка фениксом. Оп. Атрымалася. Дацягнуўся фениксом. Чел, ляжать. Усё, разбираемся з ім. Тут не такая проблема уже будзе. Зноў наткнение на усіх. Кидаю. Подбегаю сюды. Кидаю магічную броню. І зараз маланкай вось таго чала. Готово.
Мне ёсць нейкі скок за майго Іфана. Мне падаецца, у Іфана у адзінага не хапае нейкага скіла для перасоўвання. Так, у яго няма нічога такога. Было б файна мець. Я не зразумела, чаму ўсё наэлектрызавана. Усе ведаюць, што у дос усё павінна палыхаць. Ну, тут дождж ідзе. Таму ўсё наэлектрызаванае. Мне прасцей праз маланка утрымліваецца значна лепей пад дажджом. Ёсць. І зараз ён вяртаецца. Узмацнёная версія. Нармальна, мы размеркавалі так, што яны па сутнасці не вельмі складаныя сталі. Калі спрабаваць усіх адразу забіць, то... Што ён там зрабіў? А, ён Фейна тэлепартаваў. Панеслася, блин. Так. Я могу тебя прокинуть? У тебя же здоровье будет шаленая просто колькость, так? Так, есть. Выбиваем ему броню полностью, насколько это махчимо. Так. Паскарэнне. Я побачу там? Могу на Ифана кинуть. Паскарэнне. И что яшчэ? Вось гэта давайте. Настреливаем. І яшчэ. О, блин. Яго... блин, я свайго же. Бачыце, я воблачка зрабіў наэлектрызаваным. Справа ў тым, што на вораге вісіць магічная броня, і я маланкамі гэтымі станю сам сябе больш, чым ворага, таму што ён там магічную броню вытрымлівае. Пачвара такая. Давайте подпалить. Так. Все еще блокуя. Логично. Где я могу так яго ударить, каб не зачапить своих? На 9 Original Sin 2 отправится еще 9500. Дякую, Рики. Так. Блин, колькі що яго магічная броня. Давайте вось гэтыя ланцугі. Усё, і ён ні халер не можа зрабіць зараз Фейну. Фейну без спеца. Па сутнасці просто можем настрэльваць. Можна яшчэ скарыстацца стралою, якая апракіне яго, але я думаю, я дам рады і так. Так, раз. Два. І... натхненне? Натхненнем я дацягнуся? Так, да ўсіх дацягнуся. Цудоўна. Наклал проклеон, але гэта яго ўжо не выратуе. Гэта, можна сказаць, конец бойкі. Так, отправили устами. Есть. Есть. Перамога. Меншую. Нормально мы так... Мы 10... У нас было 10... Я не ведаю, адсоткаў 20 я атрымаў узроўня толькі за гэтую бойку. Бойка, конечно, складаная. Але мне падаецца, тут шмат легендарных штук на іх апранута. Гэта легендарныя героі нейкай мінуўшчыны. І вось зараз яно... З кім паразмаўляць тут? З усімі паразмаўляць можна. Героі Дрифтвуда ляжаць перад вашымі нагамі. Мёртвыя на зусім. У гэты раз уже дакладна. Па-па-пам. Яны выглядаюць вельмі... як гэта... натхнённымі. Я не бачыў такой адданасці вельмі доўгі час. Гэта вельмі клапоціць. Калі героі сталі злодзеямі? І што гэта за кавенант? Што б гэта за кавенант не быў, ён не даў ім не прынёс ім перамогі. Хто бы гэта ні быў, ім прыйдзецца паспрабаваць... як гэта? Паспрабаваць полепей? Не, блин. Try harder. Не прыходзіць словы ў галаву, просто абсолютно у меня як блокада ў галаве. Карацей, ім прыйдзецца яшчэ паднапружыцца, каб яны жадаюць нас спыніць. Добра. У іх тут легендарнай зброі нейкай.
Так, раз, два, вось гэтага чала яшчэ і вось гэтага. Давайте агледзім. Лут. І па новенькім самым. Ну? А, типу новенькие будуть унізе? Так, новенькие будуть унізе. Масовий вибух телаў. Давайте, до речі, один персонаж, який гэта може вивучити, гэта Фейн, так що я Фейну все равно гэта вивучу. Перстенок. Перстенок 36 магічної броні, пірокінез і воєнная справа. Няблага, няблага, і гэта можа пайсці некалькім персонажам. Добра. Сякера аднаручная. Мне падаецца, будзе горш, чым тое, што ёсць у нашага чырвонага прынца, але я перадам яму, няхай ён разбіраецца. Так. Аэратургія і паляўнічыя. Гэта можа пайсці двум персонажам таксама, калі там у іх не вельмі добрыя персцёнкі. І посах. Посах на інтэлект. 2 інтэлекта і 1 тэлекінез. Плюс 10% верагоднасць крыта. Што ў тебя? Ага, у яе палачка на ачышчэнне. І гідрасафістаў ўзровень. Я нават не ведаю. Верагоднасць крыта, канешне, прыемная штука. Я думаю, то я пакуль пакіну як ёсць са зброяй. Давайте чырвонаму прынцу паглядзім яго сякеру новую. Так, амаль у 2 разы мацней. Падабаецца. Давайте-ка ідзем у руны, дастаем руну адсюль у гэтай зброі. І мы возьмем гэтую сякеру. Яна просто тыпу амаль у 2 разы больш пашкоджанняў. Вось і ўсё. Адзінае, што наша бягучая дае верагоднасць крыта 7. У выніку... ну яго 10 становіцца толькі дзякуючы гэтай сякеры. Але ў яго ёсць яшчэ верагоднасці накладваць атрутую, кіслату і атрафію. Мне падаецца, гэта лепей. Гэта будзе прям полепей. 13-14 супер 23-26. Ну, там ёсць яшчэ і 2-3 вады. То бок, па сутнасці, у нас ад 15 до 17 пашкоджанняў. Не, мне падабаецца новая гэтая штука. Возьмем яе і уставім у яе руну новую. Так. Ці ёсць як воднае, дадатковае фізічнае пашкоджанне і пашкоджанне... Так. Атрутай... Ну, давайте вогненное ўсё ж таки. Вогненное пашкоджанне. Ёсць. Нормально. Так. Добра, пашлі тэорыі таго, што мы будзем гуляць у чацвер. Дык мы ж у чацвер усё побачым, не? Там стане вельмі відавочна, хто там салямі і чаму. Так, перстёначкі. Раскідаць перстёнкі важна. Я жадаю паглядзець у Лоіс, што ў яе за сітуацыя, таму што там адзін перстёнак на аэратургію. І шчыра не вельмі натхняючы выглядае перстёнак гэта для яе. А вось для Іфана Ямансер і прызыў. Ну, яму Ямантія не вельмі патрэбна. Я яму для магічнай брані браў. Перстёнак па сутнасці. Ямансер і прызыў. Вось гэта, заменім. Ёсць. Далей, ёсць другі перстёнак, які дае баявую справу і піракінез. Гэта можа быць цікава нашаму Фейну. У яго ёсць адна на піракінез. Гэта просто будзе больш магічнай брані, што цікава, дарэчы. Больш магічнай брані, гэта файна. А чырвонаму прынцу і так усё ў яго добра, шчыра. Я не думаю, што яму прям... Ну, у яго дрэнныя перстёнкі. Але і шчыра, па-мойму, чырвоны прынц ніколі не ў пагрозе памерці. Калі ўжо ўбрашаць, каму лепей гэта даць, я бы лепей, можа, даў усё ж такі нашаму Іфану. Ой, Іфану, боже, Фейну. Фейн, Іфан. Адна хрень, правильно? Так, давайте-ка тады сюды пойдзе. Вось яна таксама дае плюс 1 перакінеза, мы яго не губляем, але атрымліваем сабе больш брані і яшчэ і супраціўленне вадзе. Посах пакуль няхай застаецца тут. З іншага боку,
Ёсць думка. Гэта дае 2 інтэлекта, 1 телекінез і верагоднасць крыта. Можа быць посах даць усё ж такі Фейну? У Фейна нічога няма. Так, дуал вілдинг, нічога такога ў яго няма. То бок ён не прынцыпова яму што насіць насамрэч. Посах ці два жезла. Давайте поставім. Яму будзе посах пойдзе. Вось так зробім. Гэтыя мелкія посахі пакуль пакінем на месца. Таму што па сутнасці гэты посах адзін, ён ужо нармальна такі як заклён працуе. Бо два гэтыя посахі наносяць 20 пашкоджання, там 20-25, а гэты посах 32-39. Нормально так вырасла па сіле. Раптоўна ўспомніла, які дзіўны я чмурэнны сон сніла. Расказвай, давай, валяй. Час ачмурэнных гісторый. Фігач. Так. Яшчэ статую. As beautiful as always, if unwilling to whisk me away from this place. Так, гэта мы агледзелі. Гэтых чалоў мы перамаглі. Крыпты мы яшчэ не ўсе агледзелі, дарэчы. Cause did this knight serve, I wonder? Чалавечыя шкелеты. Нічога дзіўнага. Опа. Андрас. Сабака. Ён рычыць і скаліць свае іклы у вас у шырокай пашчы. Вы ўпэўнены, што вы бачылі, як чэрав вылез з яго дзясны, а потым закапаўся зноў. Толькі паспрабуй падысці бліжэй. Зрабіць крок наперад, нас не напужае нейкі сабака. Павольна адысці. Давайте павольна адыдзем. Што бы ён там не рабіў. Так, па сутнасці мы, калі глядзець на мапу, так, мы зайшлі... А, не, пачакайце-ка. Не, ўсё так. Мы зайшлі вось з гэтага боку, і мы зараз прайшлі, поўнасцю агледзелі вось гэтую частку, толькі гэтую частку, як яго. Хацеў сказаць турмы, але гэта могілкі. Не ведаю, чаму турма ўсплыла. Плюс есть тут спуск уніз. Яго мы агледзім пазней. Давайте я паспрабую абысці. Вось тут нешта дзіўнае ёсць, бачыце? Вось там мне цікава паглядзець. А божукна. І куфар нейкі. Тут шмат цікавага адбываецца. Падсвядома Ралев спрабуе скрыжаваць Фейна і Ифана. Блін, раскрылі мяне. Гэта ніяк не звязана з тым, што я проста туплю з імёнамі. О, гэта старажытнае дрэва эльфаў. Гэта вось гэтае дрэва продак, якое памяць эльфаў трымае, душу эльфа. Працепе, на паузу не варта ставіць. Сёння ў чаце чаго толькі не абмяркоўвалі, сон даволі гарманічны працяг. Ну, лагічна, так. Сабачка мне шанцуе ў гэтых гульні. Шкада сабачак. Могілкі турма для шкелетаў. Толькі таленавітыя могуць збегчы. Ну так. Мало хто збегаў. Ну давайте з дрэвам паразмаўляем, што ли? Тут ёсць крыніца. The roots of a great ancestor tree reach from deep underground to the surface above and beyond. But this tree feels Так. Карані гэтага вялікага дрэва продка дасягаюць вельмі глыбока пад зямлю, на паверхню і вельмі і далёка ў нябёсы. Але гэтае дрэва адчуваецца быццам заплямленым. Дацягнуцца да яго духа, шукаючы ў яго ўспаміны. The mother tree demands your blood. You do not have a choice. She has a plan and you must serve her with your death. You heed your mother's wishes and take root. О,
Сайн, вы Сайн, гэта прадбаччы гэтых эльфаў. Маці дрэва, так, Сайн. І у яго, правильно я перакладаю ці не? По-моему, я нейкае іншае слово выкарыстоўваў папярэдні раз. Праблема, дарэчы, калі шмат гэтых самых нашчадак, вось. Калі праблема перакладваць гэтых усіх тэрміналогій у сусвеце у тым, што ты адзін раз пераклаў адным чынам, потым другім. Калі ў цябе ты пераклад не робіш, то ты лёгка забываеш, што там на што назваў. Так, гэта зараз пра сон. Мяне прытуліла сям'я з жанчыны, мужчыны, 2 сыноў і бацькі. Я закахалася ў старэйшага брата і засталася з ім жыць. А ягоным таксічным родзічам даравала бацьку аблічча шалёнай лясы перэваратня, брату матацыкл з чалавечых костак. Метал. Ну, в наступным жыцці жадаю быць матацыклам з чалавечых костак. Так. Вы нашадак эльфаў. Маці дрэва патрабуе тваёй крыві. У вас няма выбару. У яе ёсць планы, вы павінны служыць ёй у вашай смерці. Вы слухаеце жаданні вашай маці і укараняецеся. А потым вы чуеце голас. Сяброўскі шэпт з-за мяжы. Голас ведае вас. Ён разумее вас, ён любіць вас, ён кахае вас нават. Ён прапануе вам свабоду і пытае толькі адную паслугу. Удзячныя вы прымаеце. У імгнення вы зноў становіцеся эльфам, які ходзіць у гэтым сусвеце, але ваш новы сябар пачынае патрабаваць усё больш. Мелкія паслугі, потым усё больш і больш часта. Яны ад іх вам становіцца балюча. І ў пачатку ён патрабуе, каб вы ахоўвалі вашае дрэва. Ён чакае, што вы будзеце мець гасцей. Вы павінны забіць богаабуджанага, калі яны прыйдуць. І пасля гэтага вы будзеце вольнымі. Богаабуджана? Дык мы жа богаабуджаныя. Так, зразумеў. То бок гэтае дрэва, па сутнасці, працуе на тое, каб забіць нас, богаабуджаны. З'яўляецца думка. Нашадак замяніў адну дрэнную здзелку з іншай. Так, абмяняць душу кагосьці за бессмяротнасць, а потым згубіць яе па сваёй цане, гэта не гучыць неяк неўдалае. Магчыма... гэта неўдала... не, one soul. Абмяняць сваю душу на бессмяротнасць, а потым згубіць on your prize. Ну, я так разумею, просто... Не разумею. Гэта нешчасна, неважна, у якіх абставінах. Так, трэці варыянт. Вашыя дзеянні маюць наступствы. Я навучыўся гэтай навуке складаным шляхам, як мы ўсе. Так, далей пра сон. Пам-пам-пам. Мой муж атрымаў здольнасць кіраваць вадой і сталёвыя пазногці. Окей. У мяне пытанне больш да сталёвых пазногцяў. Услед правакавання малодшага брата пачалася бойка, у якой ад рук майго мужа памерла яго маці. Бацька і брат перакінуўся і сеў на матацыкл і даў і збег, карацей. Не халеры? Ну, нормально так. Карацей, няшчасны эльф. Нема такой рэчы, як удача, а толькі зароблены поспех. Альбо самазароблены правал. Так, эта гісторыя даволі пранізвая, няшчасны. Праблема эльфаў, усім пофіг. Зразумеў. Яны... вось яна кроў, і вось яна... Зразумеў. Па сутнасці, гэта ахоўнік. Гэты ахоўнік так і вызваліўся. Толькі што значыць вызваліўся?
в этом контексте. И он же не стал, типу, я не думаю, что все так просто. Я не думаю, что он стал вольным, и у його все добре було. Я думаю, все стало тільки горше. Так. Шмат мертвых. И куфар. Ну, что мы можем зробити? Мы можем телепортовать эту штуку оттуда, правильно? Альбо телекинезом скористаться. Давайте-ка телепортацию. Оп, куфр телепортований. Зараз ми тіло яшчэ пателепортуем, каб нам не было необходимости забегать у полымя. Можно продать сценарий на Netflix. Яны не приймають крутые сценарии. Не, ладно. Я, до речі, это самый не вельмі, як это, карацей, не вельмі прям падтрымліваю хейт на Netflix. Такие нормальные середненькие фильмики. Мне кайф. Так, загады для прыслужніка. Ідзі за гэтым падарожнікам, які выкапаў абутак з драконяй косткі. Забей яго, забяры абутак, схавай абутак, каб я мог яго забраць пазней. Адмоўся зрабіць гэта і будзеш пакутаваць ад болі значна большую, чым твоё існаванне ўвогуле можа ацаніць. Твой майстар Райкер. Цікава. Мы там потым абыдзем з іншага боку і просто падбярем два іншых. Так, куфр. Куфр перед вами покрыты старыми старожитными пиктограммами старой империи. Вы собираетесь знайсці хоть нейкі замок. Так. Вы спрабуеце знайсці хоць якія адмычкі ў вашым заплечніку, але паглядзеўшы на куфр, вы разумееце, што няма некая адтуліны. Вы чуеце грукат знутры куфара, і з'яўляецца голас. Ён шыпіць і клікае, але вы не можете яго разабраць. Паспрабаваць розныя мовы. Магчыма, ён зразумее хоць якую. Куфар адказвае яшчэ большым шыпеннем. Гэта мова, але вы яе не разумееце. Гледзячы на пентаграму, вы думаеце, што гэта старажытная мова яшчараў. Чырвоны прынц, самы час. Далей пра сон. Але перад гэтым бацька паспеў забіць мужа. Я з гора швэндалася па свеце і асела ў горадзе, па якім перамяшчаюцца на нечым накшталт амерыканскіх горак, але пешкі магіі слізгаючы і прыгаючы. Там быў цэлы падсюжэт з пошукамі кантрабанднай зброі і нібыта даўно памерлай магічкі. Ну, вось гэта ўжо, гэта нават не Netflix, гэта карацей нешта для ДНД. Так, чырвоны прынц. Ён шыпіць і клікае як старажытнай мовай, старажытнай мовай вашага народу. Гэты куфар лічыць консул Зара сваім майстрам. Скажы яе словы, альбо верні мяне ў полымя. Окей, давайте захаваемся. Робім гульню. Ну, прямо зараз. Поехали. Мои проблемы з Netflix'ом цудоўна распавёў Луіс Росман. А можна, калі ласка, я не ведаю, хто гэта такі. Можа быць, ведаю, але просто не ведаю аргументаў. Я разумею аргументацыю. Я разумею, што людзям не падабаецца у Netflix'е. Мне няма ніякіх праблемаў з тым, што людзям не падабаецца. Просто я такі... Так, я ўсё гэта ведаю. Нарм. Типу, ок. Гэта не гіганцкая нейкая праблема. Праблема, по-моему, перабольшаная. Урэшце рэшт, ногі зноўку мяне прынеслі ў дом мужа пасярод восеньскага лесу. Гэта сон, калі што. Для тых, хто на ютубе глядзіце, для тых, хто ў чаце, яны разумеюць, што адбываюцца. Мужа пасярод восеньскага лесу. Там здалёк на арэлях я ўбачыла бацьку і кінулася ад яго да яго на паратунак.
Ён пераследаваў не столькі мяне, ад яго, пардон, я так пераследаваў яго не толькі мяне, колькі майго малога сабаку фамільяра, які пакуль не можа абараніць сябе. Мы не разумеем, у сэнсе усё, сюжэт мае сэнс. Это прям нормальная такая гэтая. По-моему, як это, альбо «Золоты компас», у якім быў мядзведзь, гэта самае, «Воблачны атлас» альбо «Золоты компас». Я не памятаю, просто для мяне гэта два фільмы, якія вельмі пераблытаны паміж сабой. У адным з іх былі фамільяры. Вось такая, дэйманы. Я не памятаю, які з іх. Вось мне падаецца, гэта нешта трошкі ў стылі вось якого такой трошкі казкі. Нешта пра компас было. Пачакай, у сне было пра компас? Просто ёсць два фільмы, яны трошкі падобныя. Пра фільм. Яны трошкі падобныя ў сваім сюжэце. Я просто не чытаў я ведаю, што абодва былі зроблены па кнігах сваіх. І пазней я там, дзе быў мядзведзь якраз такі, так, па яму зрабілі потым серыял «Мае цёмныя пачаткі». Я не памятаю, давайте «Золоты компас» похоже, «Golden Compass». Серьез. Яго цёмныя матэрыі, вось. Гэта літаральна па кнізе вось як ёсць, так? Гэта трылогія называецца, і па гэтай трылогіі ўжо потым зрабілі серыял. Серыял, дарэчы, па-моему, не скончыўся яшчэ, але вельмі кайфовы серыял. Я вельмі раю паглядзець серыял. Вы, хутчэй за ўсё, не маглі звязаць гэтыя дзве рэчы, дзве франшызы паміж сабой, калі вы не чыталі кнігу. Я, здаецца, у гульню грала па «Золотым компасе». Я нават не ведаў, што такая існуе. Як яшчэ раз называецца His Dark Materials. У меня чамусьці пачаткі? Вось так. Гэта кнігі называюцца, але ёсць серыял. Я раю паглядзець серыял. Я кнігі не чытаў, я не ведаю. Я просто раю серыял. Даволі цікава. Напісаў у чатку. Вось, гэта вось якраз такі тое, што ты сон апісваеш, гэта па сутнасці вось гэтая логіка Мары, пэўная. Пры гэтым рэалістычная, такая, типу, прям адначасова прызямлённая, але ўсё не там, дзе павінна быць. Ведаеце, вось просто такое стварае ўражанне. Ведаеце, час ад часу бывае фантазійны сусвет, а ёсць сусвет, які спрабуе быць Марай. І вось гэта якраз такі больш да вось гэтага у сусвет Мар, чым проста ў фэнтэзі. І гэта мне цікава. Таму што там ўсё мае логіку, але пры гэтым гэта Мары. Ну, такое вось, типу, наш сусвет. І ведаеце, Дыскалізіум мае такую ж структуру, типу, наш сусвет, але, ну, Дыскалізіум яшчэ больш далёка ў гэта ўлятае. Я канкрэтна пра пабудаўніцтва сусвета, а не пра сюжэты, альбо як усё пабудавана. Ты, типу, глядзіш на рэчы, і ты ведаеш, што за яны, але яны не тыя, чым ты думаеш, яны з'яўляюцца. Так, Netflix подпіска, якая дае 4К па дакументацыі, не дае нічога лепей за 720p у браузер. Ты за свае грошы атрымліваеш горшы прадукт ад таго, што ты можаш набыць бясплатна. Ну, у сэнсе, што... У сэнсе пытання Netflix супраць піратства, вось у гэтым сэнсе. Разумею, так. Ну, я не ведаю, я на тэлевізары ў асноўным Netflix гляджу, я не гляджу амаль Netflix на гэтым самым бэкграўндзе. Я атрымліваю ад гэтага сервіса ў першую чаргу тое, што я магу проста... Мне не патрэбна калупацца з флешкамі, мне не патрэбна калупацца з торрентамі, мне не патрэбна штосьці перакідваць, закідваць, альбо набываць дадатковыя дыскі. Я час ад часу ўключаю тэлевізар і жадаю штосьці паглядзець. І я атрымліваю штосьці паглядзець. Вось. Так. Спытаць, пакашляць і спытаць, што можа быць у куфары. Спытаць, што за словы. Гэты куфр не адказвае на пытанне дурняў. Скажы словы консула Зары альбо верні мяне ў полымя.
Паспрабаваць паспрачацца. Давайте захаваемся. Мне падаецца, гэта дрэнна скончыцца. Пераканаць. Чым мы моцныя? Просто перакананне у нас нулявое там літаральна. Дзе яно? Перакананне 1. Ну, мне падаецца, капздан. Яно не спрацуе. Нічога з гэтага не падыдзе. Там усе параметры, якія прапануюцца, они вельмі нізкія. Халера. Словы майстра Зары. Можа быць, мы можам знайсці... Слухай, ты можаш куфар забраць з сабой? О, я магу ўзламаць яго. Паспрабаваць. Яго нельга адкрыць. Добра. А можна з сабой забраць у куфар просто? Я просто возьму і унясу яго нахрен. Оп. Не? Гэты куфар не кладецца ў кішэньку? Халера. Так. Наконт крутых серыялаў, серыялы, якія вы хутчэй за ўсё прапусцілі, таму што я бы яго закінуў. Я яго закіну нават серыял. Так. Дом ценяў зноў. Тут асасіны, яшчары-асасіны прыбылі. Давайте-ка скарыстаемся нашим позіркам сярод мёртвых. Тут павінны быць душы. Ёсць. Вось ён. Яны забілі аднаго з яшчараў. Ён бачыў, што тут адбылося, і што тое, што тут адбылося. Мне патрэбна з ім паразмаўляць. Няхай размаўляю. Чырвоны прынц звяртаецца да духа. Ён, як вызначаецца, ён спячы, даўно памёрлы, які размаўляе на архаічна і пяе ў вельмі старажытнай мове. Я пераключыўся, тут адразу падзеі панесліся, як толькі я пайшоў кудысьці. Серыял. Як жа называецца? Цёмная матэрыя, по-моему. Зараз я загуглю. Ці не. Гэта можа быць проста яно не яно. Так, гэта яно падаецца. Не цёмная матэрыя, выбачаюся. А як жа ён называецца? Не, дакладна не цёмная матэрыя, не ён. А я забыўся, як называецца. Зараз я хутенька. Мне это патрэбна знайсці. Няма, не бачу. Не, гэта не яно. Не цёмная матэрыя, нешта іншае. Я не памятаю. Гісторыя ў космасе. Хто ведае, зараз распавяду крыху сюжэта. Існуе чалавецтва адносна недалёкая будучыня. Чалавецтва рассялілася па сонечнай сістэме, і ёсць 3 асноўныя фракцыі. Гэта жыхары зямлі, жыхары Марса і жыхары пояса астэроідаў. Вось, тыя, хто ведаюць, ужо ведаюць, пра што я, а тыя, хто не ведаюць, я далей вам распавяду. Гісторыя выглядае... У чым прыкол з гісторыі? Пачынаецца яна, канечне, хреновая. Першы эпізод вам будзе сумна. Калі вы думаеце, што першы эпізод гэта гісторыя дэтэктыва, які на поясе сачыць знаходзіць забойства, там, просто кагосьці забілі. Вось, і разбіраецца з гэтым вельмі сумна. Я выключу на першым эпізодзе. Я даў шанец там яшчэ 2-3 шанцы, і у выніку першы слой, які падаецца, гэта гісторыя проста чалавека, гэта не пра гэта.
Другое, што ты думаеш, што гэта будзе палітычная гульня престолаў, гэта часткова праўда, гэта гульня престолаў, канкрэтна, ну такая, ведаеце, типу палітычная штука, але гэта не галоўная тэма серыяла, і гэта прям... Просто я не магу сказаць, пра што дакладна серыял, таму што гэта спойлер. Вось такая вось хренатень. Але пра што ён, насамрэч, у першыя, типу, секунд... Першыя, там, хвіліны 3 першай серыі, насамрэч, вось пра гэта будзе серыял. Просто вы не ведаеце яшчэ. Вось. Экспансія, вось, экспансія. Вось так яна называецца. The Expansion. Альбо экспансія не зусім правільна было бы перакласці, таму што гэта слова выкарыстана канкрэтна ў сваім двайным сэнсе ў серыяле і ў кнізе. Серыял перакладаецца як пашырэнне. Яна пашырэнне і экспансія. Яно канкрэтна ў гэтых двух сэнсах адначасова працуе. Таму што там ёсць две сюжэтныя лініі, якія, па сутнасці, галоўныя две сюжэтныя лініі, якія звязаны якраз такі тэмай пашырэння і тэмай экспансіі. Гэта две розныя рэчы. Пралка скончыла ці мікрахвалёўка? Гэта самае. Як ён? Ну так, карацей скончыла. Змыварка скончыла. Так, His Dark Materials is a fantasy drama television series based on the... Так, гэта яно, я нават пагугліў. Яго цёмныя матэріі, назва, шчыра, не разумею, чаму такая назва. Вось, але файна. Гэта, па сутнасці, я так разумею, гэта Залаты компас, ну, таму што Залаты компас лепей бы падышло, як назва, шчыра. Дзіва, куфар не ўлазіць у кішэню. О, чаго толькі ў нас няма ў кішэнях? Гэта не па Азімову? Не яно. Карацей, раю. Серыяльчык раю. 3 выбухоўкі, не проста 3 бочкі. Like a lullaby, the melody lulls them both to sleep until, with a start, the Red Prince wakes once more. Яны, па сутнасці, бачыце, Чырвоны прынц і гэты спячы, яны ў мары, яны, па сутнасці, галюцыніруюць разам. Толькі не ведаю, пра што яны. My word. Even I, not in my wildest, most demon-lusting dreams. А што адбылося, Чырвоны прынц? Што адбылося? A tale too preposterous to be believed, and yet so ultimately, so undeniably true once told. Ты, Чырвоны прынц, калі ласка, распавядзі, што ён табе сказаў, што ты пабачыў. Раса яшчара, усе мы. Мы калісьці былі цмокамі. Вялікімі чырвонымі цмокамі. Не халеры сабе, чат? А я гэтага не ведаў. Так, там вялізная серыя кніг не дачытала. Пачынала у аўдыё, гэта была памылка. Адзін раз ацягнулася і ўжо страчваеш ніць сюжэта. Сюжэт у экспансіі закручваецца вельмі раптоўна і нечаканым чынам. Гэта вось самае цікавае. Тыпу, ты такі, што? Што? І чым далей, ты больш разумееш. Потым зразумееш, ну, яна, карацей, яна тыпу, калі хтосьці глядзеў задачу 3 цел, то гэта не яно, гэта зусім не яно. Але, ну, просто там пра космос там узгадалася. Яно зусім не так, і па-іншаму працуе, і тэмп, і тэмы іншыя, але ў сэнсе таго, што нечаканасці, вось ведаеце, там, калі вы глядзелі 1-2 эпізоды гэтага самага задачы 3 цел, то прыкладна вы разумееце пра што. Вось гэта адчуванне, тыпу, якога хрэна. Толькі тут ён больш расцягнуты ў часе і не... Ну, і трошкі пра іншае яшчэ. І плюс пра людзей. То пра палітыку людзей, не проста пра абстрактныя нейкія ідэі. Вось, пра што, насамрэч, задача 3 цел. Вось. Але на гэты серыял так скончылі, што адказаў на шмат пытанняў так і не было. А падаецца ж і працяг атрымаў серыял, не? Па сутнасці, серыял прыпыняўся, я ведаю, прыпыняўся, і я тады не працягнуў яго глядзець, таму што, па сутнасці, серыя кніг доўгая,
Серыял спачатку быў у адной студыі, потым яго перадалі ў іншую студыю. Там складана, карацей. Там была у гэтага серыяла трошки складаны лёс. Яго перакідвалі, там пару сезонаў выйшла, 2-3 сезоны. Там, карацей, падзеі Венеры. Вось калі вы да Венеры даглядзелі, вось у гэтым моманце як бы студыя закрыла серыял, а потым яна пераадкрылася ў кагосьці іншага. Потым каст сабралі па новай. Выдаецца, як працягнулі, але я далей за Венеру не глядзеў. Вельмі цікава было. Так і не дабраўся да глядзець далей. А атрымліваецца, яшчуры ў Divinity Original Sin гэта цмокі. Нейкім чынам, стагоддзя таму, эпохі назад, мы аслаблі, мы зменшыліся, нашыя крылы зніклі, мы больш не былі тымі магутнымі істотамі. Да гэтага моманту. Што? Патлумачка я свае апошнія словы. Я з'яўляюся бацькай цмокаў, і яна, чырвоная прынцэса, павінна быць маці. Я казаў пра яе, так? Сакрэт маёй душы. Усё маё жыццё, я думаў, што яна проста з'яўляецца марай, унутры мары, але яна рэальная, яна тут. І я павінен пайсці да яе. Што? Падумай толькі, што яна чакае мяне нават зараз. Мы павінны ісці на поўнач. Як цікава. Але нас пераследуе дом ценяў. Ну добра. Вось чаго вось што спрабуе зрабіць дом ценяў. Хутчэй за ўсё не жадае, каб з'явіліся цмокі зноў. Sacrifices are being made in our names, mine and hers, so that we may sire dragons. I intend to prove worthy of these Ачмурить. sacrifices. Круто. The Red Prince turns to thank the spirit for its aid. The old soul concludes its melody, and with it, its stay upon this world. Окей. Давайте паглядзім асасінаў яшчэ. Кінжал яшчураў. Ну, грошыкаў каштуе, забіраем. Добра, гэта файна. Давайте яшчэ што-небудзь агледзім. Мы насамрэч будзем зараз скончваць, таму што ўжо час. Трэба працаваць, мне нават з працы ўжо пішуць. Вось набутак з костак цмокаў. Сет паглынальніка. Ага, падвышае сілу да 20. Цудоўна. Гэта неблагая штука, але... Так. Паветра вакол вас нагрываецца вельмі моцна. Попел пачынае падаць з нябёсаў, прызываючы нейкі разбіты ўспамін. Капай, працуй, капай глыбей. Приказам імператрыцы ты павінен выкапаць яшчэ больш. Калі ўспамін знікае, прывіднае полымя пачынае пакрываць паверхню адпаліраванага абутку. Голас полымя, я бачу цябе. У цябе дастаткова моцы, якую я шукаў. Давайте паслухаем. Знайдзі, дзе археолог капаўся ў зямлі. Я выцягну сілы адтуль, каб зноў паразмаўляць. Голас знікае, але адчуванне застаецца. Табе патрэбна капаць на ўсходзе. Ты павінен. Холад прабегае па паветры, і ўспаміна полымя знікае. Хтосьці яшчэ назірае за табою. Вось ён, археолог. Блин, мне так цікава, што... трэба бегчы, чат. Трэба бегчы, праца сябе не зробіць. Чат, я на гэтым прям у размове... Ладно, не, давайте дух хотя бы з гэтым духом размаўляем. Дух Дворфа хмурыцца на вас, падазрэнні з'яўляюцца на яго твары. Я не чую ніякіх... як яна? Пікэкс. Не матыга, як же ж яна?
Слово вылетело, карацей. Кірка, вось. Ніякага гукарэдлёвак. Дзе мае лянутныя капаючыя? Мы не можам губляць час. Імператрыца адарве мне галаву, а потым і вашыя. Пытаць, дзе капаў. Ты што, не бачыў месца раскопак? Там сапраўдныя скарбы. Косткі, пачвары. Месца блізка. Яно павінна быць. Больш камяней кэврыва разабраць, больш зямлі, каб выкапаць. Нам трэба туды трапіць. Добра. Мне яшчэ і перагруз, але з перагрузам мы разберемся у наступны раз. Я думаю, праблема мяне на потым. Зробім новае захаванне. На гэтым я буду скончваць. На 9 яшчэ адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Так, усё на старым ад антыдэпрэсантаў. Мне на іх сняцца дужа доўгія, яркія, надзіва, лагічна звязаныя сны. Прыходзіцца пускаць 90% сюжэтаў і дэталяў пры запісе. Цікава. Так. Добра. Так, жадаю вам добрага дня. На цывілізацыю 5 яшчэ 900 адпраўляецца. Пра смокаў ж цікава. Ну, блин, стала цікава раптоўна. Гісторыя прынца развіваецца вельмі крута. Я гляджу зараз. Я бачу незнарок зараз у Satisfactory. Я не ведаю, што ён там як. Палупаецца. Давайте да яго паляцім. Вам я жадаю добрага дня. Мы пабачымся з вами у панядзелак. Калі у мяне ёсць нейкае пэўнае жаданне запусціць на гэтым выходны стрым, але лепей я буду сабе штосьці калупаць, таму што я жадаю пачнуць. Я гэта выходнае сабе вылучыў максімальна сабе індывідуальна. Паспрабую максімальна адпачыць за гэтыя выходныя. У панядзелак пабачымся. У панядзелак мы будзем гуляць у дэмку Стыкса і калі паспеем у Таўматурга. Дэмка Стыкса, як вызначылася, хутчэй за ўсё займе амаль 3 гадзіны, калі не больш. І хутчэй за ўсё займе ўвесь стрым, але паглядзім. Будзем яго гуляцца. Перадаю вас і жадаю вам добрых выходных. Да пабачэння.